Добрий день, вітаю усіх. Так, зараз я ще перепровіряю. Мені подається? Буцім би. Ні, подається нормально все. Вітаю усіх. Сьогодні протягуємо далі Clair Obscur. Експедицію 33. Як ви бачите, гэта, в принципі, гэта 3, ну, на самом деле, 4 чоловіки. Ось я четверту можна побачити тільки зараз. Ось, 4 чоловіки засталося до експедиції. Ми протягуємо дослідувати територію. І ми познайомилися з легендарным Эские. Ну, Эские гэта такі даволі дзіўны чел. Я не магу яго зараз паказаць, на жаль. Ён з намі, па тыпу з намі дзесьці носіцца, але яго візуальна мы вось пры даследаванні нам не паказваюць яго. Вось. Я магу. Бачыце, справа дзіўная пачварка такая, надзьмуханая. Вось гэта ён. Эские нам дапамагае ў экспедыцыі, але дапамога яго ён даволі дзіўны, карацей. Ён паспытаў нас знайсці каменьчыкі. Што за каменьчыкі, мы не ведаем. Ён дзесьці тут, яго камень. Але дзе, мы таксама не ведаем. Шукаем. Працягваем шукаць. Мы ўжо... The Paintress destroyed our world, and someone built her a shrine. The weak-minded turn to whatever they can to explain the unknown. When you're at the mercy of a power you don't understand, you might try anything. Гэта па тыпу статуя мастачкі, як яны па тыпу святыні мастачкі. Сама мастачка знаходзіцца вось там, бачыце лічбу 33. На жаль, мастачку так далёка мы чамусьці не бачым, што цікава. Вітаю, Эргана. Што цікава, лічба 33 і гэты вось слуп, яны былі на востраве, на якім мы былі. Ён быў лепей бачаны, чым адсюль. То бок ён быў быццам бы больш візуальна. Вось, значна больш. І вось ёй для мастачкі ёсць святыня тут невялічкая і... Ну, я не ведаю. Гэта даволі дзіўна. Як звычайна, ідзем туды, куды нам не патрэбна. Блін, там ліхтарыкі. Звычайна, ліхтарыкі значыць, што гэта тое, куды нам патрэбна. Але і там ліхтарыкі ёсць. Ладно, давайте сюды сходзім, праверым. Паляцім да мастачкі на луне. На жаль, яна не пагаджаецца. Ужо пыталі, яна чамусьці маўчыць. Оп. Там быў тупік. Там быў тупік, я ўзгадаў, трэба будзе туды схадзіць. Маудоту? Не, нам Клэр прасцей бы. Так. Момент. Чтоб им такое... Мы не состракаліся з таким ворогом. Давайте, як звычайная наша комбінація. Огонь. Адразу переходим у віртуоза. Here's your card. Lune, watch out! Ау. Даволі болюче. Нічого, ми зараз його вже добиваємо. Наконт Альтерс. Давайте, глядите, ёсць у мяне цэлы набор, атрымліваецца, гэты месяц будзе перагружаны, і я відавочна не паспяваю ўсё праходзіць. Это просто настолькі бачна, і нават і блізка можна, чтобы я мелкія які-небудзь аптымізацыі з тым, што я буду гуляць у гэтым месяцы, гэта просто нічога не дапаможа, я дакладна не паспею. Якая ў мяне ідэя? Я збіраюся прайсці Clair Obscur паўнавартасна, мы праходзім яе просто ў сваім тэмпе. Потым я пачынаю The Alters, ну, на гэтым месяцы, каб вы разумелі. Выйшла Дюна, якую я па вечарах час ад часу гуляю. І выйшла вось Clair Obscur мы зараз праходзім. Яшчэ вось выйдзе літаральна ў канцы гэтага тыдня The Alters, а яшчэ ў канцы месяца Death Stranding другі, які таксама да халеры гадзін. Усё гэта шмат гадзін. І мой план такі. Я праходжу Clair Obscur поўнасцю да канца, глядзім сінематик канчатковы, можа яшчэ што. Потым мы бярэмся за Альтерс і праходзім Альтерс да канца. Нават калі гэта будзе, атрымліваецца Альтерс, хутчэй за ўсё я пачну пасля таго, як, ну, пасля рэлізу. Вось, дзесьці пазней.
Потым яшчэ гэта самае і атрымліваецца Death Stranding пачнецца значна пазней, таму што я думаю, што пакуль мы пройдзем Clair Obscur, пакуль мы пройдзем The Alters, ну і гэта ўжо будзе значна пазней, чым рэліз, і проста ў сваім тэмпе гэта робім па парадку, не ў дзень рэліза пагуляем ва ўсё гэта, але калі пагуляем, тады пагуляем, правильно? Бо я інакш, калі не буду гэта разгранічваць, не паспею нічога. Вітаю, чпатэтых. А завтра новый DLC для Oxygen, да ё-моё. Вось, просто праходзім у сваім тэмпе, таму што калі я вельмі жадаў бы ўсё на старце пагуляць, але не атрымаецца просто, як бы я не спрабаваў. Прадказанне на правага. Добра. Ёсць, парыравалі і яшчэ і заб'ем яго. Ау. На Don't Starve Together з Орегана отправляється 100. Дякую, великий Рободак. Так, я ўсё ж набуду першую Death Stranding і пройду до твайго праходжання другой часткі. Ну, яна не тая гульня, якую варта спяшацца. Я шчыра скажу, Death Stranding гэта пасядзець і расслабіцца. Гэта вельмі павольная гульня, і калі вы будзеце ў ёй спяшацца, то вы, калі вы паставіце мэту, я павінен прайсці Death Stranding першы, як мага хутчэй, вы не атрымаеце некай салоды. Гэта не гульня, якая не натхняе вас спяшацца. Яна пра медытацыю хутчэй. Вось. І я вельмі раю вам гуляць з геймпадам. Ну, хто бы не гуляў у Death Stranding, я вельмі раю вам гуляць з геймпадам, гэта вельмі вялікая розніца ў адчуванні, ў кіраванні і ўвогуле. Вось. Пры гэтым спачатку вам накідаюць да халеры лора і сюжэта, але вам захочацца, калі вам спадабаецца гульня, хутчэй за ўсё, вы прыйдзеце за сюжэтам, а застанецеся за тым, каб хадзіць па тэрыторыі, просто хадзіць, ну, па тыпу у гульне. Вось такая цікавая штука. Это рэдкая гульня, дзе гэта сімулятар хадзьбы, гэта не хлусня. Ну, Death Stranding гэта сапраўды сімулятар хадзьбы, вы ходзіце ўсю гульню, гэта ваш асноўны геймплей. Вось, і канкрэтна геймплей. І гэта найлепшы сімулятар хадзьбы, які вы калі-небудзь пабачыце. Ой, Death Stranding гэта пра сноўданне туды-сюды. І яно і ёсць. Гэта асноўнае, і гэта не хлусня. Ну, для тых, хто думае, што гэта іронія, гэта найлепшае боўданне туды-сюды, якое вы толькі бачылі ў любой дзе-небудзь увогуле. Вы будзеце хадзіць, і вам будзе падабацца. Калі вам спадабаецца з самага пачатку і вы паглыбіцеся, калі для вас гэта хутчэй цікава, што падарожжа і па тыпу хайкінг такі, ён як ідэя камп'ютарная вам падабаецца канцэптуальна, то вы можаце там захраснуць вельмі надоўга. Вось. Так. На цывілізацыю 4 адпраўляецца 9500. Дзякую вялікі. Ось. Але Death Stranding добрая, сюжэтна таксама цікава, то бок, ну, вам будзе чаго сюжэтна паглядзець, яна даволі цікавая сюжэтна. Пры гэтым, зноў жа, яна часта размаўляе з вамі сімвалізмам проста, і вы можете не ўсё зразумець. Ёсць галоўныя біты гісторыі, якія вам будуць вельмі добра растлумачаны некалькі разоў і вельмі падрабязна. Ось, а ёсць некаторыя рэчы, якія проста застаюцца па-за межамі разумення на сімвалізме. Ось. І ён таксама будзе трохі патлумачаны, але як ён працуе, да канца не зразумела, напрыклад, некаторыя рэчы ў сусвеце. Ось. Пры гэтым усё плюс-мінус, ну, складваецца. То бок яно не па тыпу нешта мы гулялі канцэптуальна такое без тлумачэнняў. Ну, в прынцыпе, Clair Obscur такая. Яна не ўсе, пакуль мы на механікі сусвета абсалютна не тлумачыцца, усе проста паводзяць сябе так, быццам бы гэта звычайная штука. Вось, і па-тыпу, як працуе Хрома. Death Stranding не такі. Death Stranding вам падрабязна распавядзе з прыкладамі з гісторыі, чаму гэта можа быць так, як ёсць. Ну, вось.
Так, я не ведаю, што мне гютову мацаваць. Ён нейкі абы што атрымліваецца ў мяне. Нікуды. Давайте просто моц яму пакуль падвышаць будем. А то яна занадта нізкая. Тое ж самае, мне падаецца, я зраблю і з лунай. Таксама проста чыстая моц. Добра. Новыя здольнасці вучыць мне ёсць за каго? За яе не хапае яшчэ аднаго ўзроўня і... Вітаю вас, будь ласка. Мне не хапае аднаго ўзроўня і я возьму ось гэты 6 за шасцёрку Fire Rage. Я жадаю паспрабаваць гэта, але з тым, як я гуляю, гэта хутчэй за ўсё будзе вельмі складана яшчэ вытрымаць. Ідэя якая? Вогненная гэтая ярасць, яна крутая тым, што ты актываваў здольнасць. Калі ты не атрымліваеш пашкоджанняў, кожны ход ворагам наносяцца вогненныя пашкоджанні, то бок проста яны наносяцца. І яны падвышаюцца кожны ход. Тэарэтычна, калі за луну пазбягаць усіх пашкоджанняў, то яна можа вынесці проста усіх ворагаў, трэба толькі проста не атрымліваць пашкоджанняў, і пры гэтым яна можа працягваць рабіць свае дзеянні. То бок супер моцна. Гэта па тыпу як дадатковы персанаж у нас з'яўляецца. Мінус, як толькі мы атрымалі пашкоджанне, мы трапляем у стан. То бок гэта, ну, адразу жорсткавата. Так, запалім яго. Таму што нам патрэбна гэтае полымя для Маэль. Ну, а тут, як звычайна, накладваем просто картачкі. Luni, attention. Блін, не атрымалася. Finesse and grace. На паверхні мой проста Сноўдані, а ў глыбіні пра сацыяльную ўзаемадзеянне. Так, гэта самае. Мой досвед першага Дэстрэндзінга я гуляў літаральна на рэлізе, ён і зараз гэтае адчуванне захоўваецца. Вы калі блукаеце там, то у вас дзікая тэрыторыя абсалютна. То бок там нікога няма, нічога не пабудавана. Ну, гэта вельмі адзінотка. Гэта гульня пра адзіноцтва, ведаеце? Дэстрэндзінг трохі пра адзіноцтва і пра сацыяльнае, па тыпу наколькі нам патрэбны іншыя людзі, скажем так. Калі глыбока так ужо лезьце. Ну ось, і пры гэтым на ўзроўні гэта перадаецца на ўзроўні геймплея. Таму што вы будзеце шчаслівы пабачыць, звычайна ў гульнях. Ну, у некаторых гульнях ты не вельмі хочаш пабачыць іншых гульцоў. Напрыклад, у доце. Вось. А у Death Stranding ты бачыш працу іншых гульцоў, і ты рады яе бачыць, таму што яна ўсё карысна. Вось. Так. Давайте палечым паці. Гэтыя ворагі. Я прыйшоў на гэту лакацыю, я думаў, я буду перамацаваны. Я думаў, я буду вельмі моцны для яе, лёгка разнасіць усё, але я апынулася зусім не так, як я чакаў. I'm ready. It's not on you. Так, зараз шырокія замахі ад яго будуць. Nice. Look out! Lune, Зараз другі тое ж самае робіць. blades sharp. Так. Яна ў стойцы віртуоза. Блін, гэта прадзёбаная магчымасць, так? А, там 3 удары. Не, нормально. Блін, не пашчасціла. Ты, калі ласка. Лёд, запаволіванне на гэтага. Eyes shut. Ён поўнасцю заблакуе яе? Не, нормально. Запаволіўся. Так, ты, калі ласка... Phantom Blade. У іх, по-моему, слабасць была да гэтага. Так, ёсць. I'm ready. Блин. Это не тая здольнасць, про якую я падумаў. Так, за яе Мезофорта, калі ласка. Пакуль застаемся ў гэтай стойцы. А тут просто лечымся. Ось, так што ў Death Stranding будзем праходзіць, калі будзе праходзіцца. У
The Alters, як толькі мы скончым Клэр-Абскуру. Вось, Клэр-Абскура, я не думаю, што з такім, як я праходжу, я насамрэч хутка яе перамагу. У мяне была думка, я зараз скажу штуку, якая шмат нікому не спадабаецца, але я просто прагаворваю, так, не бянтэжцеся. У мяне была думка пакуль прыбраць аўторкавыя стрымы, ну, у сэнсе, што рулетку, яна спачатку самага была часовым таким рашэннем, каб выбіваць крыху гульні, але мне так спадабалася, што яна ў выніку засталася як такая неабвешчаная рэгулярная рубрыка, разумееце, яно так атрымалася. Але можа быць варта для гэтага было бы і прыбраць яе вось зараз. Я не ўпэўнены, можа быць, каб паспець трошки больш, таму што тады не 3 стрымы атрымліваецца па гульне, а 4 ў тыдзень можна прагрэсіраваць больш. Але, блин, не жадаю я спыняць іх. Настолькі не жадаю, што лепей я застануся з гэтым самым. Ну, па тыпу, лепей павольней праходзіць буду, чым гэта самае, згублю аўторкавыя стрымы. Вітанкі, мне вельмі спадабалася Death Stranding, але катэгарычна не гуляў у яе з надыходам вясны, бо ўсё ж яна чыста вусеньская гульня, як па мне. Адае сумам нейкім. Ну, гэта па тыпу яе добра пад настрой. Ну, калі ёсць пэўны настрой на яе, то яе крута можна пагуляць. Так, давайте шматлікія. У яе шматлікія удары. Spectral Sweep. Я думаю, усе шчыты мы лёгенька выб'ем за яе. Вось, цудоўна. Выбілі. І зараз мы якраз такі віртуозам даб'ем. Ось. Яна вельмі... Яна такая, яна сумнавата... Яна не дэпрэсіўная, гэта неправільна. Яна не сумная. Яна такая павольна томная. Ведаеце, я вось такое пішу пра Death Stranding. Яна... У ёй ёсць такое па тыпу... Трохі меланхоліі, ведаеце? Вось такое, вось, трохі меланхоліі, але не занадта. Вы атрымаеце вось роўна столькі меланхоліі, колькі вам патрэбна. Пры гэтым вы як бы гульня не поўнасцю гэта паглыбляецца па тыпу нейкую бездань меланхалічную. Не-не-не, вы займаецеся канкрэтнымі рэчамі, вы бачыце рэзультат сваіх дзеянняў. Яна насамрэч такая пра надзею можа адначасова. Шмат, яна такая, яна трохі асаблівая, яна не самая звычайная гульня, не тое, што вы можете звычайна сустрэць. Трэба пачынаць на гадзіну раней, ну блин, а спаць я калі буду. Я учора да, блин... Ладно, давайте зараз экспедиция. 50-я экспедиция. Так, не, давайте с самого початку журнал. Блин, дайте мне мой журнал еще раз поглядеть. 50-я это была, так. Our beautiful wheel, wedged upon the rocks, a casualty of the massive serpent of the sea. But even shattered, its presence is still comforting. Adrian and Gabriel are doing their best to sustain morale, but with no food, no clean water, no way to fix the wheel, our fate is quite clear. No, to me at least. But I have no desire to hold back the hopes of others. Perhaps we will find a way back. Still, these moments of quiet, sitting on the beach, are also a source of contentment. All our lives we've been running, trying to outrace time, trying to reach an unreachable goal. And now we can finally rest. At least we got to see some of the wonders of this world. Even the serpent, cruel as it is a deadly elegance that is mesmerizing. But oh, what other marvels might we have seen had we been able to keep rolling? I sometimes wonder what it would have been like. Цікавая, карацей, размова экспедыцыі. Экспедыцыя скончыла тут, на гэтых самых, на ўзбярэжжы. Яны жадалі адрамантаваць кола. Мне падаецца, слухайце, можа гэта абсалютна абсурдная штука. Мне падаецца, гэтая экспедыцыя шчыра верыла ў тое, што вось гэта кола агляду вялікае з парка атракцыёнаў, што яно па тыпу дазволіць ім кудысьці перасоўвацца. Яны сказалі, што без ремонта гэтага кола ў нас няма ніякіх шансаў. Вось гэтае кола, бачыце далёка. Гэта ж абсурд. Не, там Юстаў пажартаваў, што кола можа быць патрэбна для пэўнай экспедыцыі, для таго, каб перасекчы вось гэтую, ну, ваду.
Але я думаў, гэта жарт, можа пэўная экспедыцыя на поўным сур'ёзе лічыла гэта рашэнне. Вось. Так, яна меланхалічная. Мне падаецца, што на вуліцы ад пачатку леташняга кастрычніка надвор'е асабліва не змянялася. Ну, прыкладна так. Мы ўсе ведаем, што ты ў доту гуляў усю ноч, а таму не выспаўся. Я не выспаўся з-за таго, што я гуляў у ноч у Дзюну, і гэта... Я жадаў спыніцца, але ў той жа момант я такі, яшчэ вось гэта, яшчэ вось тут праверу вось гэтую пячору. Вось тут па квесту прайду, там, забяруся яшчэ вышэй, там, праверу такую штуку. Карацей, ну, я даследаваў сусвет і рабіў квесты, галоўны квест, і я неяк закрас, і ў выніку я даволі позна лёг, і я адначасова не шкадую аб гэтым і шкадую аб гэтым, таму што працаваць, ну, працы яшчэ хапае сёння да халеры. Вось, а я не вельмі выспаны. Не самая ідэальная камбінацыя. Вось. Так, мне туды хутчэй за ўсё патрэбна, а вось не патрэбна мне туды ўніз. Давайте зайдзем туды. На The Procession to Calvary адправляецца 500. Дзякуй вяліка. Nice. Interesting. Яшчэ одно коло. Цікаво. Угу. Ну, в принципе, собрал тут розное мелкое. Вось, Дюна даволі цікавая таксама. Для тых, кому падабаецца сусвет Дюны і не супраць ММО, ну, там, тых, хто нормально ставіцца да ММО і экшн гулен, то я думаю, вам патрэбна яе пагуляць. Я думаю, асабліва, у першую чаргу, калі вам падабаецца сусвет. У другую чаргу, калі вам падабаюцца выжывачы. Я люблю выжывачы, але я ад іх стаміўся, іх занадта шмат, і яны ўсе аднолькавы, на мой погляд. Ну, то бок, у выжывачэй было некалькі скажем так, эпох, я не ведаю, як гэта назваць. Эпоха DayZ, калі ўсе выжывачы спрабавалі быць DayZ, і зараз эпоха Вальхейма. Гэта выжывачы, будаўнічыя выжывачы. Я называю яе Вальхеймом, але насамрэч Майнкрафт быў раней, у гэтым сэнсе. Вось, толькі ён не такі націск на выжыванне рабіў, а больш на будаванне, так? Хаця і канцэпт прыкладна адзін і той жа, то бок Майнкрафт натхніў гэты самы, той жа Вальхейм, але Вальхейм усё ж такі неяк, вось, які ён стаў, усе пачалі паўтараць Вальхейм проста адзін у адзін амаль. Вось, і таму выжывачы сталі, ну, таксама не вельмі цікавыя. Гэта такі жанр, які паўтарае сам сябе даволі часта, і рэдка штосьці дадае, пры гэтым сам геймплей, ён трохі нудны, звычайна. Вельмі важна, у выжывачах становіцца важна мелкія рэчы па тыпу: а ці доўга я грындзіць буду да чаго, каб атрымаць штось? Ну, вось такія прыкладна рэчы, вы быццам бы трохі лухтой займаецеся. Гэта браніраваныя. Давайте гэтага такой тады. Трэба было яго дабіваць просто. Давайте дабіваем. Давайте просто звычайнымі, вось так. І з-за таго, што нічога не засталося, я просто звычайную атаку правяду. Так, а ты, калі ласка, ну, давай гэтага. Ладно, цель будем целіцца. Вось. І вось, якраз такі, гэтая Дюна, яна якраз такі, яна вальхеймаўская сумесь, то бок яна не поўнасцю паўтарае комбінацыю Вальхейма, яна трохі свая. Блин, это быў стан, так? Ё-моё. Давайте огонь. Нарэшце паглядзеў 2 серыі Самурая Чамплу і вельмі спадабалася. Дзякуй, Ралев, за крутую агучку і рэкамендацыю. Раю, для тых, хто не глядзеў, забыўся, я учора ў доту гуляў і не распавёў вам. Сёння выйшла яшчэ ўжо 4-я серыя на скрынцы. Ужо 4 серыі Самурая Чамплу даступна. Усяго серый 26. Калі вы жадаеце паглядзець усё разам і не чакаць, пакуль яны выйдуць, ну, пакуль яны выйдуць у бясплатны доступ, то вось, калі ласка, вось вам
спасылачкай на Patreon, там вы можете атрымаць адразу ўсё. А калі вы жадаеце паглядзець, ну, калі вы не жадаеце плаціць, то спакойна можете глядзець на зніжцы, зараз спасылачку кінуў. 4 серыі ўжо ёсць. Закидываю спасылачку на скрынку. Вось. Ого, ливень, не халеры сабе пачаўся. Мяне тут залівае, людзі. Ось. Мне вельмі прыемна чуць, што спадабалася. Я казаў, што я душніла, і мне хочацца па тыпу паляпшаць, але я гэта, блин, мне лепей просто заткнуцца на гэтую таму і ўсё. Мне ўсё добра там, карацей, добры серыял. Ідзіце паглядзіце. Brace yourselves. Да, блин. Уранілі. Lune, watch out. Я гэта яго атакі, нішто. Не, вельмі дрэнна. I can do it. Яна без стойкі, таму, у прынцыпе, што мне тут? Давайте прадмет скарыстаем і паднімем Луну. I won't waste this. Луна не можа падняць нікога, таму... Давайте так. Будзе. Thunder. Crack. Амаль дабілі. Ты таксама прадмет. Карыстай. A phoenix. Блін. Не чую я гука, які там патрэбна. Я зараз нават спецыяльна грамчэй для сябе зрабіў. Не дапамагло. You don't get to die yet. Here's your card. I can do it. Так, зараз хутенько добіваем їх і йдемо далі. It's locked on you. That's better. Оп, пробілі. У тебя ў гульцы вельмі сур'ёзны голас, і персонажу гэта пасуе на 200%. Усе намагаліся зрабіць як мага лепей. Ну, у нас шмат людзей, і большасць з іх гэта людзі просто знаёмыя. Гэта не ну, як вы разумееце, любая агучка такога плану, яна не прафесійная. Большасць людзей, якая удзельнічала ў гучцы, удзельнічала ў агучцы ўпершыню. Вось. Але рэальная была праца по тыпу як, ну, такая, по тыпу зрабі лепей інтанацыю, зрабі вось гэта. Мне проста было. Мне патрэбна было праслухаць проста інтанацыю Дзіна і паўтарыць гэтую інтанацыю. А гэта я, калі сур'ёзнай. Ну, вось, так што мне пашчасціла з Дзінам, я даволі адпачываў. Мне не патрэбна было неяк скрыўляць свой голас альбо нешта выдаваць нейкія ноты, якіх няма ў мяне звычайна. Мае незвычайныя нейкія ноты. Вось. Таму, так, я думаю, што мне вельмі пашчасціла з пазіцыі Дзіна. Дзюна гэта ж Conan Exile, бо той же распрацоўшчык. Распрацоўшчыка там даволі шмат чаго нарабіў, і таксама Conan Exile, так. Панком, ну, по типу як. Яны шмат якіх гулін зрабілі, і каманда, по-моему, не тая ж самая. То бок, можа быць, была якая-небудзь перадача ведаў для гэтага, але Дзюна зроблена, по-моему, увогуле іншай камандай. Ну, з большага іншай камандай. Вось. Яна накіравана, у Дзюны ёсць шмат механік, я зараз просто, калі іх пачну распавядаць, гэта будзе гучаць не весела. Але я адчуваю, ад гэтага гэта вельмі пасуе Дзюне. Напрыклад, ёсць Лансрад, такая штука там, і Лансрад гэта ў сусвеце Дзюны таксама такая рэч ёсць. Гэта у гульнявых межах, гэта вы, нават калі вы маленькая гільдыя, калі вы невялічкая групоўка людзей, вы лічыцеся маленькім домам па тыпу, альбо групоўкай, якая можа галасаваць. І кожны тыдзень праходзіць галасаванне. І ідзе палітычная барацьба за тое, хто нагаласуе і на што, таму што ідуць, вы нагаласоўваеце на правілы сервера. І там даволі моцныя бонусы альбо дэбафы накладваюцца на сервер. І ў выніку вы можете нагаласаваць так, каб камусьці нейкай групоўцы зараз карысна вось гэта, а гэтай карысна вось гэта. І ў выніку ідзе такая палітычная грызня, як і ў Дзюне, як бы, дзеля гэтага. Я пакуль у гэтым не ўдзельнічаю, таму што ў мяне гільды няма, я там сам па сабе бегаю. Вось. Але ў мяне таксама ёсць узаемадзеянні такія на ўзроўні сусвета і з іншымі як бы фракцыямі у сусвеце. І гэта таксама цікава. Вось. Там даволі шмат механік, якіх вы, ну, і звычайна ў жывачах не сустрэнеце. Вось.
Напрыклад, вы будуеце харвестер, пры гэтым збіраеце яго, збіраеце па тыпу, які будзе здабываць вам спайс, едзеце ў глыбокую пустыню, пачынаеце здабываць яго, ну, там, групоўка людзей, у ідэале, каб групоўка людзей займалася гэтым, а потым прыязджаюць іншыя і перахопліваюць ваш харвестер, альбо увогуле яго знішчаюць, каб проста нікому не дастаўся гэты спайс, які ў ім ёсць. Ну, вось. І спайс рэальна можна есці і атрымліваць бонусы сабе. Ось, ну, па тыпу. Вельмі для тых, хто сусвета... Калі вам падабаецца сусвет, вы ачмурэеце, наколькі там мелкіх механік, якія вельмі добра спасылаюцца на сусвет. Усё мае сэнс раптоўна. Калі вы не знаём з сусветам, гэта... Ну, я не ведаю, не ўпэўнены. Як ты правядзе да дыктатуры адной гільдыі? Не правядзе. Ну, то бок, глядзі, нават калі дыктатура будзе адной гільдыі, гэта бонусы на ўсіх. Вось. Я думаю, што распрацоўшчыкі казалі, што яны прадумалі механіку, якая дазволіць, ну, скажам так, каб ніколі не ўсталявалася, каб усё заўсёды перазапісвалася. Вось, напрыклад, ну, я не ведаю, яны не ўдакладнялі, якія механікі канкрэтна ў Лансраада для гэтага, для падтрымкі, скажам так, меншасці зроблена. Але, напрыклад, тая ж пустыня, калі вы нават адной гільдыі захапілі большую частку пустыні, кожны тыдзень гэтая пустыня праходзіць карыолісавая пясчаная навальніца і проста зносіць усё, і абнуляецца мапа і генеруецца па новай. І вам патрэбна дамінацыю сваю зноў усталёўваць. То бок, калі вы павінны быць вельмі актыўнай гільдыяй, каб гэта зрабіць. А пры гэтым вы не можете быць паўсюль. Ну, вы просто не зможаце быць паўсюль. Вось, заўсёды знайдуцца тых, хто... Каб вы разумелі, там ёсць механіка калатушак вось гэтых, якая прызывае чарвей. Дастаткова аднаго мудака, які прыйдзе на ваш збор спайса, паставіць калатушку і вашаму харвестеру капзда. Ну, па тыпу, камон. Адзін чалавек можа падарваць здабычу ўсёй гільдыі. Калі будзе дастаткова пранырлівы. Ён не абавязкова атрымае яго сабе, зато яны не атрымаюць, разумееш? Ну, там цікава, карацей. Я яшчэ пакуль не дабраўся да пвпшнай частцы, але мне адкрываюцца ўсё больш механік, і я разумею, што там будзе у пустыні. Я ўжо жадаю пайсці ў пвп, але не ў прамы, а проста рабіць поўную лухту там. Дарэчы, прапусціў, вітаю, Змітрок, вітаю цябе ў суполцы. Я прапусціў гэта, я пачуў, але ў гэты момант на нешта пераключыўся і згубіў, не сказаў нічога. Так. Дарэчы, у свеце Дюнейджа ёсць імператара. Ці можна стаць імператарам сервера? Імператарам не, імператару вы павінны плаціць падаткі. Імператар, падзішах імператар у Dune Awakening ёсць. Ён, ну, па сюжэту нічога не ламаецца, сюжэт кнігі не ламаецца. Як бы я... Калі вы чыталі кнігу, калі вы глядзелі фільм, то вы... Ну, фільм скончваецца толькі на гэтым. Але калі вы чыталі кнігу, то я скажу, што вы як бы гуляеце ў паралельнай сусвеце, дзе Пол Атрейдас ніколі не нарадзіўся. Гэта значыць іншыя падзеі сусвета. Ну, па тыпу, яны па-іншаму разгарнуліся. Вось, нават, скажем так, яго... Той, што не нарадзіўся, гэта ў самым карані змяніла стаўленне яго маці да сітуацыі, і гэта змяніла ўжо ход гісторыі. Вось, у выніку. Вось, давайте ёй здароўе, я планаваў з яе танка рабіць, няхай будзе танк. Так, шторм вось гэты. 6 удараў, зарады, вось гэта, мне падабаецца, элемент, бярэм. Ёсць? Ёй невядома, што браць, я не ведаю, пра што яе мацаваць, яна ў мяне нейкая абсурдна, нешта не аб чым. І, ну, я нават не ведаю, я просто пакіну, як ёсць. Вось, так што імператарам сервера вы не станеце, тым больш, што нават калі вы нават вельмі вялікая гільдыя, ўсё яшчэ вы не больш за вялікія дамы, дом Харконінаў і дом Атрейдасаў, якіх асноўны канфлікт разварочваецца. На планеце ў гэты момант прысутнічаюць, у гэты момант гісторыі прысутнічаюць 3 фракцыі моцныя. Гэта дом Харконінаў, дом Атрейдасаў і імператар, імператарскія сардаўкары. Вось, і гэта асноўная там грызня на серверы, як бы адбываецца. Два дома грызуцца паміж сабой, сардаўкары прыглядаюць, каб спайс усё яшчэ дастаўляўся ў імперыю. А што там разнастайнасцю лакацыі? Адна мапа, вялікая пустэльня? Ну,
скажем так, там шмат пячор, таму у вас будзе і розных лабараторый, метэастанцый імперскіх, вось такога, то бок у вас ёсць данжыкі такія невялічкія. Вось. Пустыня таксама адрозніваецца, ёсць камяністая просто по тыпу плато. Я учора забраўся на по тыпу гіганцкі каньён, які по тыпу, я не ведаю, рэальны гіганцкі каньён. Вось. Ён толькі лагаў у мяне учора вельмі моцна. Я і канкрэтна каньён вось гэты лагаў, і пры гэтым лагаў ён серверна лагаў, то бок у мяне гульня як бы ідзе, але мяне ўсё тэлепартуе назад. Гэта адзінае месца, дзе я лагі сустрэў у гульні. І там звалка металу і карацей харконінаўскія будынкі і чуйна вось гэтыя галасы нараспеў іх прапаганда, якая вяшчае. Вельмі крута, вельмі такое паглыбляльная карацей штука. Вельмі ўразіла. Пры гэтым ёсць больш адкрытыя тэрыторыі з невялічкімі проста камянямі ў пустыні. Вось, ёсць даволі адкрытыя тэрыторыі. І я так разумею, яшчэ далей і далей. Лакацыі даволі разнастайныя, але гэта ўсё роўна пустыня. Аракіс гэта пустыня. Так што у вас пяску будзе да халеры. Так, ну і можна наведаць, напрыклад, сталіцу, але гэта хаб сацыяльны, то бок можна ў Аракін трапіць, а можна па тыпу ў горад Харконінаў. І тое месца, дзе яны па тыпу з якога кіруюць. Вось такое там. І там ёсць разнастайнасць. Давайте, я не ведаю, я не буду ёй нічога адкрываць, таму што здольнасці ў яе... Я не вельмі разумею, як яе будаваць, як персонажа. Давайте, можа, вось так возьму, вось чацвёрку гэтага. І потым у гэтую дзесятку іду, таму што дзесятка моцная. Вось за дзесятку рэальна цікавыя здольнасці. Можна паспрабаваць яе праз дзесяткі гэта сабраць. Або выключна пустыня гучыць сумненька. Якая ж прыгожая там пустэча. Ну, под пустыня. Вось, у пустыні там, я не ведаю, мне прыгожа. Просто трэба бачыць, як выглядае гэта з маёй базы. Я просто кожны раз выходжу, літаральна там з базы выязджаю, і адразу адкрываецца. Я спецыяльна браў базу з прыгожым краявідам, скажем так. Не самае карыснае месца, але вось каб краявід быў. Вось. Можна нават лепей яшчэ знайсці. Я зараз знайшоў яшчэ одно мястэчка, можна сваю базу перанесу туды. Вось. Але, зноў жа, ну, гэта ўсё ж такі нічога ты не зробіш з гэтымі па-азерскі. Дызайн ёсць розныя будынкі, але гэта ўсё роўна пустыня. Трэба разумець, і гэта як бы лагічна для сусвета. Ну, не для сусвета, лагічна для канкрэтна гэтай пустыні. Для гэтай планеты. Так, мы тут падняліся. Там я нічога не прапусціў, не? Не, падаецца, не. Looks like a farm. Like old times, eh? Ферма. What have we here? О, вось, знайшоў адразу, куди можна выйсці назад. Ага, і ворагі тут будуць. Шмат пясочку, так? Огонь. Гэта ухіляючыся гэтыя хлопцы. Блін. Я памылку зараз зрабіў. Трэба было пачынаць, можа быць, з вось яе. Блін. Кожны раз, калі гэта штука выбухае, яна шчыты накладвае на іншых. Блін, я тады яшчэ большую памылку зрабіў, чым я зрабіў да гэтага. Да ё-моё. Ё-моё. Меня мать забили. Это же жорстко. Так. Яна як бы у стойцы віртуоза. Забили. Давайте за яе. Можа прасадзіць усе... Не, дрэнная ідэя. Прасадзіць усё, гэта заўсёды дрэнная ідэя. Давайте у правага і будзем спадзявацца, што я траплю ў яго. Атрымалася. Пытанне па сусвету. Спайс яшчэ дзесьці, акрамя Аракіса, здабываецца.
Каб вам не кідаць спойлераў на кнігі, ну, карацей, у моманце гульні, у гульні дакладна толькі Аракіс. Гэта адзіная планета, на якой магчыма здабываць, ён ёсць, яго можна здабываць, таму уся імперыя, усе ў гэтым сусвеце зацікаўлены ў кантроль над адной адзінай планетай. Па тыпу усе палітычныя разборкі сфокусаваныя так, альбо, ну, у меншым, альбо хто кантралюе планету гэтую, вось кантралюе, хто несе адказнасць за здабычу спайса, той кантралюе ўвесь сусвет. Вось. І уся імперія у выніку увогуле існавання чалавецтва магчыма толькі дзякуючы гэтай планеце. Таму што немагчыма падарожнічаць, звышсветлавыя падарожжы немагчымы без спайса. У выніку ўсё, калі раптоўна, напрыклад, увесь спайс знікне, то ўсе проста планеты будуць адарваны адна ад адной. І канец імперыі. Яна разваліцца мігненна. Так. Давайте накладывать в картки. Блин, у него там столько щитов, что просто жесть. Давайте, устойте, застанемся. Так, ласка, просто лячи, бо у нас амаль отъехала девчонка. Давайте сбор. Харвестеры такие, пуф-пуф-пуф. Ну, без харвестеров там увогуле усё дрэнна. Харвестеры гэта для тех, кто не знаёмся з гэтым. Харвестеры якраз таки займаюцца, гэта машины, якія здабываюць спайс. Літаральна машинки, калі уже так казаць. Якія ездзяць і робяць пуф-пуф-пуф. На іх трымаецца амаль уся імперія. Так. О, давайте вось гэтая рэвіталізацыя. Мне рэгенерацыю патрэбна накласці тады. Это маланкі. Я нават не ведаю. Давайте лячэнне яшчэ одно. Сцылы. У яе было на некалькі удараў, не? Нешта вось гэта. Spectral Sweep. Давайте яго, каб разбіць шчыт. Альбо на 2 удары, у ідэале. Давайте. Нормально. Это яшчэ і слабасць. Падыдзе. Бо адзіная крыніца спайса занадта каштоўны актыў, каб ім валодаў хтосьці іншы, акрамя імператара. Глядзі, як гэта выглядае мегапазерскі. У будаванні імперыі, ну, скажем так, у розныя, у залежнасці ад кнігі, як далёка, таму што кнігі распакрываюць перыяды дзесяцігоддзяў, пакаленняў нават. То бок яны па тыпу... З кнігамі трошки складана, гэта як гісторыя, скажем так, доўга, якая ідзе праз пакаленне. Так? І... Гэта самае, як працуе ў момант, скажем так, пачатка кнігі, што, ну, самая першая кніга, як у ёй гэта пабудавана, імператар валодае Аракісам. Гэта яго зямля, але імператар таксама яго, скажем так, улада, хоць і гіганцкая, але ўсе зацікаўлены, каб, ну, ёсць яшчэ феадалы, і феадалы зацікаўлены, каб імператар не меў абсалютную ўладу, абсалютную ўладу, яны жадаюць улады для сябе яшчэ. І ёсць лансрая для гэтага, савет, вось, ну, рада, якая прымае рашэнне. І тэарэтычна зроблена так, што імператар мае па тыпу 49% улады у сусвеце, 51% улады ёсць у... Ну, я вам прыдумваю зараз гэтыя лічбы, насамрэч. Вось. Ідэя такая, каб збалансаваць уладу імператара, што імператар мацней, яго дом Каріна мацней, чым любой дом існуючы, значна мацней. І ён можа раздавіць любы дом пры жаданні.
Але пры гэтым агульная, ну, па тыпу, калі ўсе збяруцца і разам нападуць на імператара, то, ў прынцыпе, яго ўладу, ну, нельга будзе, гэта будзе хоць і грамадзянская вайна, але, напрыклад, на аднолькавых умовах. Ну, па тыпу, усе будуць гэта самае, на раўных. Вось, з Аракісам якая справа? Імператар дае якому-небудзь дому, якому ён давярае ў гэты момант, дае, ён патрабуе, каб нейкі дом здабываў на Аракісе спайс. Спецыю. І ён павінен, гэты дом павінен атрымлівае сабе гіганцкую ўладу, але пры гэтым ён павінен, як бы, здабыча спайса павінна выконвацца, то бок імператар патрабуе, каб кожны там перыяд яму выплачваўся падатак спайса, ён гіганцкі. Калі гэта не выконваецца, то гэты дом губляе, гэта вельмі вялікі ўплыў у Лансрааде, і дом як бы губляе свае пазіцыі. То бок, калі імператар можа трохі загнабіць дом, даслаўшы на Аракіс дом, ён можа пры жаданні загнабіць гэты дом. То бок, зрабіць усё, каб яму было незручна здабываць спайс, абвінаваціць ва ўсіх грахах гэты дом і, карацей, выгнаць з Аракіса і ў выніку як бы аслабіць гэты дом. Таму што дом, калі пераязджае на Аракіс, ён увогуле не існуе як бы на сваёй папярэдняй тэрыторыі. То бок яго новая тэрыторыя, якой ён валодае, гэта вось гэтая планета. Вось. І гэта ўжо па-за межамі ўлады гэтага дома. Ну, то бок ён пераязджае, можна сказаць, амаль гэты дом туды. Як мінімум так адбылося за Трейдисамі. Вось гэтага моманту я да канца не зразумеў, таму што з Харконінамі, як я разумею, не зусім так было. Ну ладно, гэта мы вельмі ў лор палезлі ўжо. Я зараз задумаўся просто сам над штукай, на якую мне адказу няма. Так. Як бы яму так выбіць гэта? Давайте просто звычайна... не, давайте паскарэдні на ўсіх накладзем. Ну, амаль. Я прагабаў. Да блин, ён памрэ альбо не? Калі ён наступную атаку сам на сябе нанясе, то ён, у прынцыпе, і выб'е... Так, давайте паспрабую вось так. Я павінен яго забіць зараз. Ёсць. Ну вось. Адзіная крыніца... Імператар кантралюе Аракіс тэхнічна, так што, ў прынцыпе, як бы... Ён валодае ім, проста як бы ёсць дом, які... Як гэта? Імператар валодае ўсім. Проста ён дае магчымасць карыстацца тэрыторыямі імперіі для іншых дамоў. Ось, калі так ужо браць. У прынцыпе, звычайная феадальная, як бы, пабудова такая. О! Хованачка. Там гандляр? Там гандляр, реально. Здоров. Малый. Вядома, будем з ім змагацца. Чтоб ён там не думаў сабе, гэта маленькі. Але мы будем з ім змагацца. Блин, Маэль не поўнае здароўе. Яна сама же сабе і падпальвае ворага. Ай. Ну не дабіў і добра. У прынцыпе, зараз мы яго і прыкончым. Ну ладно, давайте. Я павінен яго і так перамагчы. Што гэта ён даў? Зброя... Цёмная оранжі сон. Давайте яго забіраем. Набываем. Нейка новая зброя. Зараз. Момент. Чекнул так, что нават на стуле ад'ехаў ад кампа. Вітаю, ну. Так. Набылі. Цудоўна. Гэта у нас для Сцылы якраз таки. Сиэль, пардон. Я её ўсё Сцылай называю, але яна Сиэль.
Есть вось гэты шатіён. У чым розніца? Розныя параметры. Вяртае 5% здароўя, калі накладваецца прадказанне. Вось гэта ёй. З тым, што я збіраюся з яе рабіць, а гэта персонаж, які будзе выжываць. Яна ідэальна вось так будзе збірацца. Так, і тут скарот атрымліваецца назад. Так, гэта павінен быць скарот назад, калі я правільна памятаю. Ну так, это яно ёсць. Ідзем наперад далей. Я не ведаю, дзе там гэтыя каменьчыкі, якія належаць гэтаму Эскія, куды ён іх падзеў. О, гэтая пачварка. Яна, па-моему, бегаючая, так? Я трэба заганяць нават. Трэба знайсці, куды яе патрэбна прыгнаць, і потым толькі ганяць яе. Пакуль забіваем. Чакайце, што гэта за гук быў? Окей, добра. Oh, lovely. Угу. Это то, куды мне патрэбна. Я, атрымліваецца, абышоў гэтага проста чэла здаравеннага, так? А як жа пазмагацца? Давайте позмагаемся. И он на меня напал, так? И он на меня напал, и это древно. Take cover. Да, ё-моё. Not looking good. Ну ладно, то яна сама сабе накладзе гэтую агонь. On me. А мы пачнем з лячэння тады. Да, ё-моё. Danger. Я прайшоў доту ўчора, неблага. Некалькі боек з ботамі, две бойкі з людзьмі. З людзьмі одну выйгралі, одну прайгралі, ну а з ботамі перамаглі ўсё. Lune, watch out. Так, я накладываю шыты на ўсіх хаурушнікаў. Not looking good. Так, мне падабаецца. Я у доту не гуляў, я ўжо казаў гэта на стриме, па тыпу з 2007-2008. І прайшоў толькі туторыял 10 некалькі гадоў таму. Ready to go. І для мяне гэта было як адкрыццё гульні па новай абсалютна учора. Так. Я кажу пра пачатак кніг. Ну вось з гэтым я не згодны. Для імператара назначаць намесніка на Аракісе недапушчальна. Занадта вялікая рызыка. Аракіс павінен быць асабістым феодам імператара. Але, напэўна, такая практыка была уведзена пад уплывам нейкага савета ці гільдыі. Ну, Лансраат. Лансраат як бы гэта супрацьлегласць імператара. То бок, нягледзячы на тое, што ён як бы дом Каріна дамінуе у гэтым самым у сусвеце, але спецыяльна, каб ён меў як бы хоць нейкі процівавагу сваёй моцы, і каб уся сіла не каб уся моц у галактыцы не канцэнтравалася толькі ў адным доме, ёсць Лансраат, а гэта рада дамоў. Вось такая штука. А па сутнасці дамы гэта феадалы. Гэта, каб ты разумеў мяне па-азерскі, па тыпу, для пункта гледжання імператара, ён зацікаўлены ў тым, каб ён кантраляваў спайс, але і ўсе астатнія зацікаўлены ў тым, каб кантраляваць яго. Усе за гэта змагаюцца, і гэта не самая дзіўная, гэта звычайная, скажем так, найбольш частая камбінацыя, якраз такі скрозь гісторыю чалавецтва мець падобную штуку. То бок у цябе ёсць улада, напрыклад, кагосьці аднаго, арыстакраты могуць падняць паўстанне, часта падымалі паўстанне супраць феадалы, падымалі паўстанне супраць сваіх сюзерэнаў, і гэта даволі часта скрозь усю гісторыю было. Таму што сюзерэны таксама жадаюць, у ідэале кожны сюзерэн жадае быць імператарам, але ў той жа момант яны не жадаюць быць знішчаным імператарам у любы момант часу. Ну і калі, напрыклад, ты проста не спадабаўся бягучаму ўладару, яны таму фармуюць нейкія групоўкі, якія будуць супрацьлегласцю, скажем так, галоўнай сілы ў рэгіёне. Не паўсюль такое, час часу усталёўваецца поўны кантроль адной сілы.
Гэта часта, гэта нармальна, таксама даволі частая штука. Careful now. Не выключэнне нейкае. Але не дефолт, скажем так, далёка не дефолт. Блин, другі пропустил. Ну давайте у яго полностью ўсё. Precision. Look out. Ну і ўсё. Здаецца, я яшчэ пропусціў першы ход. Таму для мяне ўсё яшчэ складаней, чым было. А давай-ка ты дабей левага. Вось. Harvest. Feel better. Па-перше, мы падбавімся аднаго ворага. А па-другое, ну, адзіны мінус, што я не атрымаў сабе, ну, не вярнуў персонажа назад. Калі ласка, меза форта. My ally. Блин. Deal me in. Фігня поўная. Нейкая. Давайте, Луна, падымайся назад. I won't lose again. І ты... Не, почекайте-ка. Ось. Поднимаем Маэль. Here. Take cover. Да, блин. Ау. Я, конечно, только поднял усіх. Так, я могу... яшчэ могу, мне падаецца, мне засталіся гэтыя падымалкі. Луна, давай назад. Let's push forward. Луна, падымай. A brilliant light. Працягваем гэта ўсё выцягваць. Merci. Blades sharp. Так. Ну, што за Маэль? Давайте тады з самага пачатку пачынаем. Накладам агонь. On me. Мне просто патрэбна яго накласці. Ты, калі ласка, выкарыстай Harvest, каб палячыцца. Feel better. Ёсць. Ready to parry. Да ё-моё. Все 3 мінус просто. Ворагі выглядаюць дзіўна. Так. Не самыя звычайныя. Але яны тэматычныя. То бок, ну, няблага, так. Пад кожную лакацыю свае ворагі, яны разнастайныя, у іх розныя паттерны. Ну, то бок. Замарочваліся, скажем так. Ready to evade. О, блин. Нават ухіленне мне зараз прадзяўбаў гэта. Усё. Ciel, dodge. Настолькі я не лаўлю гэтых хлопцаў. Да, блин. Finesse and grace. Я магу падвысіць голос на сабе эфектаў, каб я чуў лепей, але мне можа быць... Можа тут ёсць нейкі рэжым па тыпу для... ну, які можа выдзяляе канкрэтны гук, які я павінен чуць, таму што ён там такі ціхі-ціхі, то гэта просто жарт. Ну, я не буду падымаць усе эфекты толькі дзеля яго. Моя хутка ляснуся. Так, накладваем далей статусы. Not today. Зноў шчыты падняў. The dance begins. Я думаю... Ладно, давайте у галоўнага ўсё ж таки. Працягваем яго прабіваць. Таму што мы, ў прынцыпе, можам яго забіць. Это магчыма. Phantom Blade. Мы зараз ім
Ну і цудовно. І на Ф'юрі не хапає Мезофорта. Може треба було Луну підняти замість этого. Так, Phantom Blade это будет продёбано. Spectral Sweep, усяко. Наклали ще карток. І хоче все зараз заб'ємо його. Так, мені одно цікаво. У мене ж, по-моєму, у Маель була легче парирование. Може я можу... А, ні, воно 5 коштує. Я не змогу його собі взяти потім назад. Було б неблаго у лагер сходити. Капить. З лагером я мог би тоді підвищити собі кількість гэтых хром. А потім гэтыя хроми якраз таки скористать. Не, люміни, пардон. Блін, як гэта мясцовыя... Я вам плутаюся назви. Карацей... Так, ось гэты чел, давайте яго будем, яго загоним. Карацей, узять ды хромы гэтыя, люмінахромы, пакласці сабе, паставіць новыя піктасы. Блин, зараз... Мне патрэбна ў лагер, каб узять люміну, і з люміна я магу піктасы сабе запихнуть новыя, каб вы разумелі. Я... Ну, вы разумееце, у чым моя праблема, так? Я блытаюся не просто так. Так, гэтага зараз загнаць патрэбна. Ён, на жаль, вельмі хуткі. Я магу яго не забіць. Я думаю, Гюстава патрэбна для бойка з ім, бо Сіэль стана не раздае. Так, Гюстава поставим. Паці. Ось, загнали. Питанг. Ага, гэта прызыванне урона для абароны. Ён збяжыць праз 4 хады. Ау. О, я намаль забіў. Не халера сабе? Які брутальны. Давайте. Огонь уже накладен там у лечения на Гюстава. О, я Гюставу забыл здольность новую взять. Какая там ее натрымал. Ну давайте Люмьер Ассолт. Качал. А чему я не пробиваю? Ему 2 только пошкоджения. Избежать простых ходы. Что за холера? Ау. Не дай мне по-зерски. А, не, почекай. Пардон, тупняк. Гэта можна было парырываць увесь гэты час? Разумеў. Я здольнасць такую можна было парырываць, ніколі не парырываў. А чаму 0, літаральна вось гэта 0 пашкоджанняў? Што за халера? Яму элемент пэўны патрэбны, альбо што? Я не разумею яго. Ну, ему же реально пофиг. Даешь? Да ё-моё. Холера. Не, гэтага я докладно не забиваю. Ну. Я не думаю, что я могу нечто тут зрабіць. Я нават і близко, я ему ні стана не выдаю, нічого. Може йому... О, ён утагне чамусьці. Я зразумеў яго логіку. Я павінен выбіваць вось гэтых яго хаўруснікаў дастаткова хутка, і толькі тады я магу яго біць. Ага.
Але ж яны моцныя, ну, яны ж жорсткія. Тэарэтычна. Ну, ладно. Просто калі падлавіць удалы момант, я бы мог яго забіць. Я зразумеў зараз. Удалы момант мне патрэбны быў толькі. Так. У яго не той, каб шмат здароўя. Калі я бы мог зараз, вось, ярасць гэтую нанесці, і калі мне зараз пашчасціць, я яго выбіваю імгненна. Ачмурэнна. Добра. Гэта апцыянальны вораг увогуле. Абсолютно опциональный был. Густава можно назад поставить. А, і вось Густава я сказаў, што яго новая здольнасць. Шатер гэта маланка па усім ворагам, один удар. Можа разбіваць. І зарады можна усе сабе атрымаць. Я давно оверчарджам... А, не, пачакайце-ка. Оверчардж якраз таки тое, што мне патрэбна. А вось гэта я не карыстаюся амаль ніколі. Strike Storm, вось гэтую штуку я жадаю. 6 удараў. Калі крыты, то ён атрымлівае яшчэ дадатковыя зарады маланкі. І ў выніку ён можа зарадзіць сабе поўнасцю сваю руку літаральна за один ход. Вось. Музычка мне падабаецца, так. На апцыянальных ворагах яна вось такая вось вясёленькая, на мімах такая, на вось у пітанка такая. Ну, гэта выглядае як месца, дзе я бы нешта схаваў. Калі б я быў распрацоўшчыкам, я бы сюды нешта запіхнуў, але я нічога не бачу. Ну, я так бачу, гэта ўсё, ў прынцыпе, апцыянальна. Я як бы мог гэта ўсё абысці. Нават хлопцаў у цэнтры, з імі не абавязкова было змагацца. Так. Навокал есть... Есть 10 гэтыя замочки, так. А, вось бачу один. Вось бачу другі. А трэці будзе дзесьці... Я б наверх яго запихнуў. А, вось он. Новая зброя. Новая зброя для Маэль. Гэта вельмі добра. Маэль. А, яно... Даволі неблагая зброя, калі б я гуляў за яе як не за забойцу, а як за, по тыпу, абарончага персонажа. Гэтая зброя дазваляе за яе даволі вельмі моцнага насамрэч персонажа зарабіць для абароны. Яна можа стаць, калі гуляць праз абарончую стойку, то гэтая штука, гэты меч, ён накладвае кожны раз, калі яна атрымлівае пункты дзеяння, яна дае таксама один пункт дзеяння хаўрушнікам. А гэта значыць, што пачатак яе хода можна назбіраць сабе карацей білд ёй, які дае бясконцую просто колькасць пунктаў дзеяння ўсім астатнім. Гэта для білдоў... Дарэчы, гэта можа быць патэнцыйна, да, нават больш моцны білд, чым зараз, але тады мне патрэбна ўсю паці перарабляць. Зараз у мяне ўся паці сканцэнтравана, каб Маэль была моцная, так? Тут тупік. А што мне рабіць тады? У сэнсе тупік. Гэта ж... Што? Тут жа выхада тады няма. А гэта асноўна... А, не, вось там можа быць праход, усё ж таки. На жаль, у мяне скончыліся баначкі гэтыя, так што зараз мы праходзім ужо без зелляў. Таму, калі нейкая бойка будзе, нам лепей... Ну, сцяг, нам патрэбна будзе сцяг. А я там магу соскокнуць, не? Гульня такая, не можаш. А, пачакайце, гэта не вораг. А што з ім стала? Ён мёртвы? Пакінуты не скончаны. Наколькі я разумею, каб рухацца па сюжэту, трэба лагер адпачываць? Не-не-не. У
скажем так, каб раскрываць сабе лор, патрэбна ў лагеры адпачываць. То бок, калі вы праходзіце пэўны момант сюжэтны, у лагеры можна атрымаць сабе дадатковыя катсцэны. Ён не можа выбрацца, ну, па тыпу ён захрас. Як гэта здарылася? Я не ведаю. Але я ўпэўнены, што неяк звязана з гаспадыняй. Можеш адпавесці нам трохі больш? О, жадаеш даведацца больш? Пачакай-ка. Дай я падумаю, што я магу паспытаць цябе ўзамен. Ну, ты зараз не ў той пазіцыі, каб пытаць штосьці. Слабая гэта самая пагроза, на жаль. У маім аслабленым нескончаным стане ўсё можа мяне забіць. Іншыя, у іх ёсць маленькія бліскучыя каменьчыкі на іх спінах. Чаму у мяне такога няма, я не ведаю, але гэта вар'яцее мяне. Мы бы маглі табе дапамагчы, я спадзяюся, каб вы маглі гэтым дапамагчы. Пячоры, магчыма, ваш найлепшая, гэта будзе вашым найлепшай спробай. Калі вы зможаце знайсці 3 такіх камяні, гэта будзе цудоўна. Ну, давайте. Міні-квест дадатковы. Вызвалім паб'ем? Так. 56-я экспедыцыя, так разумею. Дзесьці ў гэтых пячорах. Так, Маэль там. Я побачыў. Маэль узровень. Это падушае ёй спрытнасць яшчэ. Спрытнасць ёй ўжо і так даволі высокая. Да і пашкоджанні ў яе высокія. Не, давайте спрытнасць далей. Зараз асноўныя ворагі, якія мы сустракаем, гэта тыя, якія маюць шчыты. А вось са шчытамі я, на жаль, не той, каб шмат магу чаго зрабіць. Так, за Маэль мы набіраем, насамрэч, ось гэты пейбэк. Нам патрэбна 8 пунктаў яшчэ, так што гэта далёка. Адпачынак патрэбна абавязкова. Заедзем? Не, мы ж не маньякі якія. Ну ладно, калі вельмі хочацца, заедзем. Униз. Далеко ж униз. Ё-моё. Глубоко-глубоко у печору мы залезли. У воду туды нельга. Ну так разумею, гэта вялікі мой вораг асноўны зараз тут. Зараз яго пераможам, будем даследаваць, як даследуецца. Да, блин. Да, той момент, калі просто не дацягваешься атакай. Да, блин. Нужно раз другую пропускаю. Так. Ну давайте запалим его. Там яшчэ ворагі ёсць, якіх я не бачу. Цудоўна, ворагі, якіх я нават не заўважыў, што яны там ёсць у бойцы. Давайте агонь на ўсіх. Тыя видзенні Маэль былі ў лагеры. Яны былі ў лагеры, але асноўнае, якое прасоўвала сюжэт далей, яно адбылося просто само. Па тыпу, мы былі ў лагеры, але гэта было пасля таго, як мы выйшлі з лакацыі. То бок мы скончылі лакацыю, і катсцэна пайшла, як мы ў лагеры сядзім і ў Маэль прадбачанне. Вось, а дадатковае, якое нічога нам важнага не дало, яно было ўжо, калі я сам пайшоў у лагер. Ось. Так. Я на оборону подвышаем. Добро.
Ти можеш у стойку віртуоза перейти зараз. Danger! Take your shot. Так. Ну, час лечить. Here we go. Ти можеш, в принципі, сама себе ще подлечить додатково. Oh, you guys. Тими картками, які я наклала. Try me. Йость. Неблаго. Try me. I'm ready. Ready to evade. Знову парируем. Опа. Только я это сказал. Я пропустил. Блин. Я настолько гэтых слупоголовых не разумею увогуле. Time to strike. Так, то бок калі гульне трэба штосьці сюжэтнаму лагерю паказаць, яна сама нас туды перанясе, гэта праўда. Вось, ну так было з самай ключавой там сцэнай, калі Маэль пабачыла, як гэтыя двое просто ў лагеры яны сядзелі, потым пабавілі час у лагеры, потым раптоўна яна бачыць, яны з ёй размаўляюць, і вось гэта самы такі моцны момент. А так у яе ёсць кашмары, і яны прыходзяць да яе ў яе снах. Гэта ёсць. Вось, але гэта ўжо дадатковае такое. Давайте цёмнае лязо. Гэта... Lady Luck smile today. Parry it! Так, яна без стойкі зараз. І стойку ей не падняць. Давайте абарону падымем усім. Ось так. On me! Блин. Поднял оборону. Luné, attention. Да, ё-моё. Let's push forward. Так, лячэнне. Блин, ну што яно... Ведаеце, чаго мне не хапае? Каб яно лячэнне заўсёды паказвала на таго, хто з найменшай колькасцю здароўя. Альбо на самога сябе, па тыпу на самога хіла таго, хто збіраецца лячыць, накладывала. Таму што, блин, зараз я палячыў не таго персонажа. Давайте лячэнне, і вось на яе спецыяльна тыркну. Але кашмары пачаліся тут, у прэм'еры іх не было. Но наколькі ведаю, так. Як мінімум, дзяўчынка нічога пра гэта ніколі не казала. I'm ready. Let us stain them. Так, калі ласка, падымі Маэль. Brilliant light. You won't disappoint. Зноў Харвест будзем... які Харвест? У меня ж лячэнне, там мне нічога не знаходзіцца на воразе. На ворагу. Накладываем. Yeah. Без стойки. Давайте без стойки просто. Моцные атаки проведем. Я думаю, их может быть нават нормально. Ну, глядите, она так нормально дамажить. Нават без виртуоза. З виртуозом цудоўна, але так сам подойдем. Luné, watch out! Больше того, у кошмарах... Запарировал. У кошмарах яны... Блин, мне... Пытанне да халеры. Гэтыя двое. Жанчына у масцы
і гэты чэл сівы, якія перажылі гамаш, як я зразумеў, яны увогуле з самай першай экспедыцыі. Наколькі я зразумеў. Але я не до конца упэўнены, што я зразумеў правильно, таму што там была лічба 100, і гэтыя стаялі ўжо тут на кантыненце. Альбо яны тут былі заўсёды. Я думаю, што яны з экспедыцыі, таму што, па-мойму, іх вопратка экспедыцыя. Вельмі старая вопратка. Калі я не памыляюся. Так, давайте Spectral Sweep. Okay. Parry it. Ну, хоць одно парыраваў. Яна можа, ў прынцыпе, вось гэтым... агня няма на воразе. А чаму на воразе? Адкуль гэта ўзялося? На ворагу. Ready to evade. Lune, watch out. Да ё-моё. Луна ад'ехала. Take your shot. Зараз я хоць вялікага даб'ю і працэс пойдзе. Праблема якая? Велізарны, я ўвесь час мэтанакіравана біў велізарнага, бо ён накладвае шчыты гэтыя бясконцыя. І гэта перашкаджае вельмі моцна. Так, давайте-ка падымем. Вось, Луна вярнулася. Ты накладывай агонь увогуле на ўсіх. Гэта дадаткова будзе выбіваць ім шчыты, бо іх занадта шмат. From fire. Not today. Нават контратакі не тое, каб моцна дапамагаць, таму што шчытоў там нейкая проста абсурдная колькасць. Да, блин. Майль доўга не пражыла. Я не вельмі упэўнены, што гэта добрая ідэя мне спрабаваць на Луну зрабіць білд, вось які агнём будзе біць усіх бясконца, таму што мне падаецца, я не адолею так добра ухіляцца ад атак. Але патэнцыйна гэта вельмі круто. From fire. Dodge seal. Look out. Добра, Push forward. паўхіляліся. Так, і ты ўжо нарэшце можаш... В прынцыпе, Харвіс давай твой. Лячысь таксама. Feel better. Яна перайдзе у свой рэжым гэты. Так, а тут... Я нават не ведаю. Яшчэ жанчына ў масы, мне падаецца, нечым падобны на Маэль. Праўда, я тут увогуле персонажу знешне блытаю. Я скажу, маё меркаванне, што гэта Маэль, гэта дачка гэтых двух. Маё меркаванне. Таму што яна, хутчэй за ўсё, ніколі не бачыла сваіх бацькоў, але я не ведаю, ці бачыла яна іх, ці не бачыла. Ось, але гэта такая тэорыя, якая, ну, я не ведаю. Finesse and precision. У мяне няма ніякага нармальнага пацверджання гэтага альбо супраць гэтага. Таму гэта проста, ну... Так. Фантом Блейд нічога мне не дапаможа, Spectral Sweep вось гэта. Пачакайце-ка, у які момант вораг палячыўся гэты? І падавалася, у яго вельмі мала здароўя было ўжо. Можа, памыліўся? Ну ладно. Прабіваем шчыты яму. I'm ready. Няблага. І зараз, пакуль ён без нічога, яшчэ удар. Fire. Ёсць. Вынеслі. Цёмная пячора.
Яшчэ ворагі ў цемры. Так, слабае месца, давайте вось гэтага. Ён шчыты, наколькі памятаю, накладвае, таму... Блин. Не, у першую чаргу. Колькі гэта? 4 каштуе. Давайте агонь накладваем на ўсіх. Агонь нам спатрэбіцца яшчэ. Табе для хуткіх... Блин, не, табе быў як мага хутчэй у гэта перайсці. Давай правага. Бо ён душны. А за цябе мы якраз такі вынесем гэтыя лётаючыя штукі. Ёсць. Мінус 1 вораг. Прадказанне. Давайте правага гэтага дабіваць. Дапамагаць. А мужик на Юстова. Не, мужик на Леона, на Лео подобно. Калі яны закпіліцынулі, яны выправіліся сюды калі гадоў 67 таму, а маль 16. Ну так, так. Ну, трохі не заходзіцца. Ну, это такая абсурдная тэорыя. Усе яны падобныя на Лео. Так, усе мужчыны тут літаральна Лео. Альбо Юстаў, я не ўпэўнены. Ну, Лео дакладна на Юстава падобна быў супер. У момант, калі ён паміраў, я не памятаю, вось, дарэчы, з-за таго, што мы зрабілі перапынак паміж першым, трэцім і другім стрымом, вось, я ў выніку рэальна не запомніў тых, хто з намі адпраўляўся ў экспедыцыю, і вось я тут. Так, а стойка віртуоза. Яна не праб'е, гэта проста марнаванне яе пунктаў дзеяння. Ну, як марнаванне. Давайте, паб'ем. Просто у шчыты. Трохі шкада, але шчыты затое амаль выбілі. Так, маланачкай таксама даволі добра, дарэчы, выбіваць шчыты. Але мне лячэнне патрэбна. Можна спачатку пачаць. Не-не-не. Мы тады ніколі нічога не пройдзем. Так. I'm ready. Зараз мы яго і выб'ем, так? Цудоўна. Ёсць. Ты, калі ласка, заставайся ў сваёй стойцы мезофорта. І вось зараз самы момант для маланкі. Вось, 3 удара. Spectral Sweep, каб выбіць яшчэ шчытоў. Падрыхтован для Маэль. I'm ready. Ды, блин. Nice. This will hurt. 3 шчыта засталося. Што мне рабіць? А, не, пачакайце-ка, 1 шчыт. Нормально, мы тады забіваем. Што калі тут нейкая пятля часу, мужик пастарэўшы Юстаў, і жанчына гэта Маэль. Магчыма, гэта таксама працуючая версія. Пакуль, я скажу, у нас як бы пытанняў да халеры, але як бы адказаў... У нас няма пацвярджэння тэорый, вось у чым штука. То бок, як бы мы можам тэарэтызаваць, просто недастатковую інфармацыю нашага пазла па тыпу не хапае большай часткі кавалкаў. Таму трэба, скажем так, просто пакуль назіраць. О, блин. Рошер. Гэта ж гэта самае якраз такі. Гэта ж босс. Упс. Давайте агнем яго. Ага, яго сопротивление агню. І гэта не вельмі добра. On fire. Спадзяюся, ён слабы да цемры. Не? Ён не слабы да цемры.
Який он слабоватый для босса. This and Ну, не подается? Не, как увогуле легко. Я гуляю в эту гульню, що той DLSS, так усё вісне, що за проблема така. По-перше, я вітаю, а по-другое, не ведаю. Може, не варто тады DLSS включать? DLSS увогуле не вельмі абавязковая штука. Зноў жа, DLSS гэта яшчэ залежыць ад таго, ці падтрымлівае картка. А ё-маё. Вы паглядзіце, якая штука. Так разумею, гэта босс? We can use that. А, і гэта дзверы ў маёнтак. Гэта не абавязковая штука. Але я жадаю. A storm is coming. Так, пашкодженняў не шмат мы наносім этому ворогу. Here's your card. Залежыць ад таго, наколькі моцна б'е. that's better. Блин, апошнюю пропусціў. Пашкодженняў не той, каб шмат. Праблема, што статусы накладвае ворог. Не, нормально, дадзім раду. A storm is coming. We've got work to do. Оп, і знялі ўсе статусы. А не, пачакайце-ка, у яе ў лячэнні няма зняцця статусаў? У яе ў лячэнні мне падавалася, я і даваў такую люміну. Ну, не люміну, піктусы. Так. Давайте Phantom Blade адразу. Чым хутчэй мы заб'ем гэтага ворага, тым лепей. Плюс стан яшчэ наклалі. Ну і ўсё. Парырыванне. Плюс 1 пункт дзеяння на парырыванне, але пашкоджанне падваяецца. Не. Не. Я нават гэтага вучыць не буду. Useful? Падвойваецца, не падваяецца. Я не ведаю, адкуль гэта ўзялося. Прыгажосць. Але што гэта? У акне нейкая статуя разломаная. І гэта я просто адзін з пакояў адчыніў, так? Угу. Новы выгляд для Маэль. Але вельмі дзіўная рэакцыя Маэль была на гэта. Вось, адзін з пакояў адчынены. Яшчэ гэтых пакояў да халеру маёнтку нам яшчэ адчыняць і адчыняць. Так, куды мне тут? Я заблукаў. Вось. Ну і гэта нам дае магчымасць адпачыць, дарэчы. І палепшыцца. Луна. Давайте хуткасцей. Табе... Здароўя. Здольнасці новыя. У Луны ёсць нарэшце гэтая здольнасць вогненная. Я жадаю яе паспрабаваць. Это можа быць вельмі цікава. Давайте просто вернемся, не будем адпачынак рабіць, бо мы амаль нічога не скарысталі насамрэч. Вяртаемся. Это ўвогуле сакрэтачка.
Глибоко ж ми у печорах, я вам скажу. Так, дайте-ка я вам кота включу. Дайте момент. Зараз буде. Зараз буде кот. Усім подрихтуватися. Вітаю, Марболь. Так. Почекайте-ка, почекайте-ка, почекайте-ка. Зараз буде. Тут ще не готовы. Есть. І. Парень з'явиться зараз. З'явився. Есть. Ось он, каток. Так. Темненько. Угу. Это ўсё ж таки... Те вороги, якія былі, я ўсё ж таки адпачыў, я не заўважыў. Так, гэта тыя, якія былі, мне падаецца, я адпачыў. А, не, пачакайце-ка, я з лакацыі ў лакацыю перайшоў, у маёнтак і назад. Ну тады мне патрэбна было ў маёнтку ўжо адпачываць, раз такая справа. Ну ладно. Падзёбаная магчымасць. О, блин, і я забыўся ўзяць ёй новую здольнасць гэтай нашай луне. Take your shot. Ідэальна была бы для гэтых чалоў. I'm ready. Nice. Take cover. Ready to go. This will hurt. Так, Red Fury. Давай. Не пошастило. Ладно. It's flowing. Лячэнне на майль. Ты можешь Phantom Blade пакуль накласці, пакуль там яшчэ Looks not today. зноў шчытоў не наклалі на ворага. I'll do it. Danger. Brace yourself. I'm ready. Ну, я разлічваў, што я спецыяльна не адпачываў у маёнтку, таму што я думаў, што мне... ну, папярэдні раз, калі я сустрэўся з гэтымі дзвярыма, яны былі ўвогуле ў лагеры сакапататаў, так? Не сакапататаў, пардон, гестралаў, у вёсцы іх. І тады як бы ўсё проста было. Я вярнуўся і нічога такога, мне ж не патрэбна было лячыцца, напрыклад, тады. Вось, а тут атрымліваецца, я вярнуўся, спецыяльна не сядзеў, ну, не адпачываў каля сцяга, бо лічыў, што мне, як бы, я тут ужо ўсё пачысціў, я амаль нічога не выкарыстаў, навошта мне забіваць па новай гэтых ворагаў, правильно? Я не буду адпачываць, я пайду далей. Вось, а тут я атрымліваецца з таго, што яно па тыпу паміж лакацыя, гэта дзве розныя лакацыі, яно перезапусціла ўсіх ворагаў тут, і мне зноў патрэбна іх забіваць. Таму, ў прынцыпе, маёнтку трэба адпачываць заўсёды. Няма сэнсу. Так. Мы ўжо ў стойцы віртуоза. Давайте захаваем пакулеем. A storm is coming. Лячэнне нам патрэбна не вельмі, але рэгенерацыю я бы наклаў на ўсіх. Keep going. Цудоўна. Рэгенерацыя на ўсіх накладзена. А ты можаш... Давай Spectral Sweep. Okay. I'll do it. Ready.
Ready to go. That's better. Добре, этого вынесли. І зараз я нахутчэй з усього цэнтральнага праб'е, калі пашчасціць. Вось пашчасціла і пашчасціла. На жаль, крыта не было. Быў бы крыт, яшчэ увогуле лёгка бы вынеслі. Давайте агенчиком дёбнем. Вось так. Ты можешь... Выбивай щиты. Okay. Есть. Dodge. Ready to go. На жаль, Маэль, ты толькі... Давайте Мезофорта няхай застаецца ў гэтай стойцы. A storm is coming. І маланочкай. Убиваем щиты. Нормально. Павеличим хуткость. Let's spill something. І вось тут мы добиваем уже яго. Трэба накладваць хуткасць гэтую ў пачатку бойкі, я нешта прадзёбваюся. Вось канкрэтна гэтыя ворагі з-за таго, што мне бойка пра шчыты ворага, і мне патрэбна прабіваць, скажам так, шчыты ворага хутчэй, чым яны іх накладваюць. Хуткасць можа вырашыць увогуле. Усё. Так. Так разумею, гэта яшчэ адзін абход, альбо... Гэта цэнтральны шлях. Не, гэта якраз такі да маёнтка вядзе. Добра. Так, новое место. Туды улево и управо яшчэ ёсць. Могу упасть вниз? Я могу упасть вниз? И что, не спешайся. Ага. Там нешта ёсць карыснае, так? А! В сэнсе ты пабег. Адкуль спрынт узяўся? Я ж не націскаў спрынт у гэты момант. Так, ладно, побегаем зараз. Крыху, туды-сюды. Я ждал повольненько скокнуть, а он такие, я з разбегу сигану. Так. Вот это место. Так. Ну. Так, подаецца, мне патрэбна перайсці на крок увогуле і крочыць да скока. Падалося. Переходим на крок. Не вариант. Побегаем яшчэ. Так. Ну что? Давай. Супер Марио. А можна адразу вось на гэта скокнуць, ён далей па тыпу. Во, лепей, так прасцей. Ёсць. Well, that will help. Новый Піктас. Больш пашкоджання гэтым самым. Так. Наконт, блин, я забыўся. У мяне ж на CL увогуле поўная фігня нейкая, так? Спецыяльны набор, які я просто па тыпу вывучаю за яе Піктасы. Я зараз зразумеў, это поўная фігня. Разбіццё на контратаке, вось гэта. Упэўненыя. Не-не. Пункты дзеяння на базавай атаке. Цудоўна. Паскарэнне, калі змагаешься адзін, вось гэта. Я забыўся ўжо пра гэта. Мне патрэбна было ёй набіраць і набіраць гэта усялякай лухты гэтай. Так, я магу і за яе яшчэ набраць, напрыклад, вось, пашкоджанні пры контратаке. Вось яна, контратаку, можна ўсім увогуле браць.
А, і у Маелі уже так само есть. Ну, неблаго. Юстову так само давайте контратаку гэтую возьмем, потому что я часто на контратаках гуляю. Любое полепшение для яе будет лепей. А сколько у гульнях? Як ты ставишься до платформеров увогуле? Там тоже только одна механика, это скоки. Самая жесть по скоках гэта гульні, ведаеце, першыя 3D гульні. Вось, калі яшчэ вось эра толькі пачыналася 3D-шных гулін, і скокі былі хернёй паўсюль просто. Вось гэта была самая жесть, по-моему. То бок, по типу механіка платформераў двумерных яшчэ была ўсім зразумела, і яны такі, ну, і стваральнікі гулін такія, ну, нам патрэбны же платформеры паўсюль у нас, правильно? Там патрэбен платформер нават у 3D рабіць. Яны да мяне дрэнна ставяцца, зразумеў. Так. У яе... давайте... Вось гэтага непрыемнага ў першую чаргу. Блин, я ўсё забываюся здольнасць паставіць гэтай луне новую. Давайте запалім гэтага. Я яго ожидаю першую чаргу забіць, таму што ён накладвае... Ён, карці, я менш за ўсё яго паттерн разумею. I'm ready. That's better. I'll do it. I'll do it. Раз, два, скок. Есть. Careful, Mael. Nice. Так, за яе Phantom Blade? Так, могу. Давайте одразу. І добили. Мінус один неприємний ворог. На гэтага пробиваем. Нават не глядзячы на тое, што ў мяне неправільная стойка, але лепей пробіць пад шчыт, чым не пробіць, правильно? Chroma is flowing. Трэба паскорыць нас. Я вот што не падумаў. Тое, што я і казаў. Потому што з больш высокай хуткасцю я магу лепей наносіць пашкоджанне тады. Гэтыя шчыты клятыя прабіваць. І он сам сябе заб'е, не? Не ожидаем. Так, ты... Ну, табе бы добра было бы добіць яго ўжо. Ну, давай добівай. Есть. From fire. Есть. Chroma is flowing. Ты маланкой просто пробей ему шчыт. Thunder. Crack. Look out. Nice. Паскарэнне альбо даб'ем? Паскарэнне альбо даб'ем? Давайте попробуем яго дабіць. Мне падаецца, у яе ёсць усе шансы. Так, добила. Я ж рассказывала, што вельмі прыгожая гульня Нева, замест таго, каб супакойваць, у нейкі момант мяне раз'юшыла і кінула. Нева. Дайце-ка хутенька загуглю. По-моему, размова была, так, але я... Мне не адклалася. Гэта ад стваральнікаў Грис. Так. Нарэчы, так і не пагуляў яе, хацелася б таксама. We can use that. Пра ваўка. Так. Ну, гэта гульня ад стваральнікаў Грис, і мне вельмі візуальныя стылі Грис падабаецца. Мы нарэшце выбіраемся з гэтай пячоры. Падаецца. Аскарот будзе назад, бо, блин, там же ж бегчы і бегчы. Чакайце-ка. О! Сур'ёзна, нам яшчэ бегчы? But I sense something
Да ё-моё. Ён не дапамагае. Так. Юстал. Ты у нас у вельмі дзіўнай пазіцыі зараз. З табой не зразумела, што рабіць. Давайте просто моц тады падвышаць персонажу. З табой ўсё проста. Яшчэ крыта разгонім трохі. Ён ужо вельмі павольна падвышаецца, але ўсё роўна. Чым вышэй крыт у Маэль, тым лепей. Нева прыгожая, хутчэй цудоўна, але не змагла. Ну, я памятаю, у Грыз таксама не самы просты платформер Грыз. Ён як бы, скажем так, ён на сярэдняй складанасці дзесьці платформераў. То бок ён не складаны, але у той жа момант там ёсць і гульня ад вас не патрабуе ідэальна нейкага выканання. Ну, у сэнсе як. І зараз як бы вам патлумачыць. Карацей, калі вы неправільна дзесьці скокнеце, гэта не значыць, што вы вярнецеся назад па тыпу на бліжэйшы 30 хвілін вашага геймплея. Вось такога там не тое, каб шмат. Ну, там пару момантаў ёсць падобных. Вось, але нічога крытычнага. Вось, таму не самы складаны платформеры, не самыя такі дэмотывуючы для тых, хто не любіць платформеры. Вось, але ў той жа момант ён не самы просты. Ён не вельмі, скажем так, рэгістрацыя скока вось, я рассказываў, я на прыкладзе гэтага рассказываў, на прыкладзе Hollow Knight і рассказываў на прыкладзе, забыўся, Dead Cells, вось. Звычайна выкарыстоўваюцца дадатковыя пікселі небачныя, якія вы праваліваецеся скрозь іх, калі вы на іх стаіце, але калі вы скочыце, вы можете, скажем так, скочыць далей і зрабіць такую штуку, як late jump. Ёсць такі тэрмін, то бок скок, калі вы ўжо як бы ўжо ад паветра адштурхнуліся насамрэч. Вось, гэта зроблена для зручнасці, гэта вельмі невідавочная штука. У старых гульнях няма, яна больш з'явілася дзесьці у пачатку 10-х. Вось, даволі важная штука для платформераў, лічу, і некаторыя гульні ім карыстаюцца, некаторыя не карыстаюцца. У Hollow Knight, напрыклад, я зразумеў, што я скардзіўся, што ў ім няма лейджампа, і ён не рэгіструе ваш даскок, калі вы ўжо амаль даскачылі, але міліметрык можа не далічыць і такі, нахрен. Я не буду табе дапамагаць у гэтым аніяк. Вось. І што само па сабе... Пачакайце-ка, гэта назад? Шлях. Што, як бы не такая, падавалася бы, вялікая праблема? А што за... Мы ў старажытным доме нейкім. Цікава. Што як бы невялікая праблема, таму што ў Hollow Knight ёсць потым адчыняецца здольнасць, якая поўнасцю прыбірае неабходнасць у лейджампах. То бок, гэта... Я разумею, чаму так было зроблена, але спачатку мяне гэта напружвала. Ось. Хацелася б... Я зараз вельмі жадаю пагуляць далей у Hollow Knight. Кідалска, кідайце пункты на Hollow Knight таксама. Я жадаю трохі гуляць у Hollow Knight, я жадаю трохі прасунуцца далей. Вось, таму што я толькі атрымаў здольнасць, якая мне кампенсуе ўсё, чым я быў нездаволены ў Hollow Knight, яно раптам у нас знікае. Вось. Каменчыкі мы павернем? Так, мы павернем, толькі, як вы разумееце, падыход такі. Мы ідзем туды, куды нас не пытаюць ісці. І нам ён літаральна сказаў: ідзем вось туды. А я такі: не, я іду туды, куды ты мяне не пытаў ісці. Вось. Я так думаю, што гэта будзе скарот, насамрэч зараз я адчыню сабе скарот на папярэднюю лакацыю. Вось, калі я правильно зразумеў. Альбо мы нешта апцыянальна адчынім. Я вельмі пыласошу лакацыі, і таму гэта займае толькі часу. Так. Ну, дзякуй Богу, няма гэтых тых, што шчыты накладваюць. Таму мы можам даволі хутенька разабрацца. Паскарэнне. Ёсць. Мінус за гэта, хлопча. Да, блин.
Ау. Мінус Маель. Doing? Так, ласка, збор. А що там збирати-то? Нема нічого. Накладуємо. Useful? Майлі, вертайся до нас. Мені потрібна допомога. Merci. На жаль, Майлі прийдеться наново набивати свою стойку. Давайте просто звичайно атаку дати. Take cover! Есть. Так, вибачку. Там кот зайшов. Я не зауважив. Есть. Мінуси гульні у доту. Немагчыма размаўляць з чатам. Немагчыма ставіць камеру на котов, тому што максімальна заняты. Уся канцэнтрацыя на гэтым. Гульня. Гульня, верни мне, калі ласка. Ну, мы завіслі? Усё? Ну, давайте я їй дам трохи часу. О, вернулася. Добре. Было б шкада. Таму што захавання пасля бойкі не было. Не адбылося яшчэ. Так, я упэўнены, гэта павінен быць скарот назад. Мы яго зараз адчынім дзесьці, таму што мы ідзем, літаральна ідзем просто назад. Так, можна просто праляцець тут. Тут можна яшчэ кудысьці палазіць. Я чую нейкі голас, быццам бы хтосьці хрыпіць. Тут можна пролезці. Блин, тут шмат чаго. Well, that will help. Это вось гэтыя хрыпяць ворагі просто? Альбо што? Нашоў ідэальную гульню для стрымоў. Unpacking. Просто робіш распакоўку і размаўляеш з чатам. Unpacking цудоўная гульня. Калі вы не гулялі, вы пагуляйце. Давайте агенчики. Я шчыты так накладу, так? А давайте усе атаки реально у гэтых просадим. Чэлоў. Раз. У гэтага шмат шчытоў зараз. Я тады перайду стойку віртуоза і буду змагацца тут. А ты, калі ласка, усе 4 свае. Так. Слабасць. Слабасць. Не трапіў. Ну і звычайна атаку вось у гэта пачала. Please survive. Danger! Dodge, CL. Да. Есть. Заблоковал хоть один. Што цікава, вельмі цікавы факт. Вось гэтыя мячы, якія носяць гэтыя культысты, гэтыя мячы у неўронах іншых, то бок неўроны яшчэ і паміж сабой змагаюцца. Ёсць розныя тыпы нейронаў, я так разумею, што тут нейкая ўнутраная праблема ёсць, канфлікт. Яшчэ. Давайте паскарэнне на ўсіх. Finesse and grace. А пасля распрацоўкі ў пустой скрыні з'явіцца каток? На жаль, не. Я правяраў. Так. Не, давайте за яе паспрабуем дабіць з гэтага чала. О, блин, одну просто пропущено. Видишь слабые кропки, а? Не? Давайте просто усе дзеянні вось у гэтыя шчыты угонім. Занадта шмат у яго іх. Чорт з ім са стойкай віртуоза. Так, лячэнне на цябе.
Просто з'їжджаєш у іншу хатку і анпакаєш далі. Так, так. Яна файна, медитативна. Я навіть думав взяти на стрими давно уже. Ну, потипу, давно-давно. Ось. Я сам не гуляв. Ну, потипу, я погуляв. Перші, може, пару домов. І потім я просто глядів, як жонка робить кота. Ось. Але так, вельми файненько потупіть, подпочить. Як же ви культисти задьоблі? Насамрэч, іх паттерн, я разумею, значна лепей, чым тых жа вось гэтых са слупамі, слупагаловымі. На готику у першую отправляется 1000, дзякую вялікі. Так, шчыты разбіваем. То чаго яны расслабіліся. Я магу штосьці яшчэ? Не, мне падаецца ўвогуле звычайна так патрэбна за рабіць. From fire. Да ладно, не добил? Давай, маланкой. Одно добра, вороги становятся ўсё слабей для нас, то бок мы іх ўсё прасцей нам іх перамагаць. Так, гэта павінен быць скарот. Калі я ўсё правильно разумею, гэта павінен быць скарот. Але там яшчэ скок праз дом быў нейкі. А не, пачакайце-ка, гэта скарот. Я не разумею. Это скарот на там, где я только что был. Это не назад-назад. Я думал, это у пачатак локации меня проведя. Давайте. Так, униз. И вот сюда отрымливается. Ага, есть. А это мы где опанулись, а? Гюстав, давай, залазь. This will be useful. Так, вниз там не упасть. Я не ведаю, я кудысьці прыпёрся. Мясцовасць незнаёмая, гэта новая мясцовасць усё для мяне. У першую чаргу цэнтральнага трэба выбіваць. Бо гэтыя бакавыя ні аб чым будзе. Ну і першае, што я зраблю, гэта паскарэнне. Яно будзе ключавым. У ідэале яшчэ запаволіць ворагаў, але такога ў мяне няма. Grenade, watch out. Nice. Please survive. Guard up. Ready to go. Так. Не наклаў яшчэ картак, таму зараз пачынаем карткі накладваць. Тебе тут усё проста. Блин, не пашчасціла. У яе рулетка зараз, ну, у гэтай умаэль. І таму, калі мне самая ідэальная камбінацыя гэта, што вораг атрымае падвоеныя пашкоджанні у стойкі віртуоза, у стойцы віртуоза, і яшчэ яна крытане. У выніку гэта ідэальная проста для мяне моцная рэч. Ось, на жаль, ворагі не заўсёды са мной з гэтым згодны. Яны мне проста нешчасціць бывае. Grenade, watch out. Так, шчыт падняўся. Ты можаш выбіць шчыт адразу? Не можаш. Take this. Ось так. Это амаль бессэнсоўна было, але шчыты павыбіваў трохі. Мезафорта.
А давайте лед. Ice, shatter. На поволім гэтага хотя бы. Guard up! Take your shot. Там є здольності, які розбивають щити. Я мог би, теоретично. Я зараз просто гуляю без того, без конца білди свої змінити. До речі, все ще забуваю Луні дати нові. Так. Є нову здольність, як я забуваюся вже невідомо кілька часу. Я повинна мати її вже просто полгоди назад. Давайте. Что я? Ну давайте Harvest. Не уверен, потрібно, але мені потрібно пошкодження. Блін. Я ось сподівався добити ворога зараз. Ну ладно, давайте добиваємо моцно атакою. Precision! Я настільки не потрібно. Ось. Коли збираємо правильний білд, то супер таких ворогів вельми корисно збирати білд якраз таки на щити, на розбиття щитов. Вось, і тады яны бы увогуле былі не праблемай. Яны і так-то не вельмі праблема, просто што адаптаваны білд выносіў бы іх увогуле без напругі, я думаю. Так, яшчэ раз огонь накладываем. Огонь на іх так накладываем нормально. Лячэнне на ўсіх. Электрычнасць, давайте. Правага. Thunder. It's locked on you. Ready to go. That's better. Parry it! Nice. Time to strike. Так, ти у нас можеш. Не, давайте ўсё яшчэ будем паліць ворагаў. Take this. Добра. Sharpened. Так, а ты можешь ужо і дабіць. Правага. Ёсць. The elements dance. Thunder. Please survive. Святлацінніш па-французскі ўсё, ўсё, як справы. Справы добра. Я сёння... У мяне новая... Прыехала, дарэчы, пасудамыйка, я ж вам расказваў ужо. Вось, пасудамыйка нарэшце прыехала. У панядзелак увечары сядзеў, збіраў камод, на які патрэбна было пасаць, я ўжо казаў, кухня вельмі маленькая і немагчыма нават паставіць пасудамыйку. Вось. І адзіны спосаб, як яе было патрэбна паставіць, яна стаіць зараз звонку кухні. Мы спецыяльна дзеля гэтага набывалі пасудамыйку, якая маленькая, ну, яна адносна маленькая. Вось, яна знаходзіцца зараз звонку кухні, і як бы проста... Але за невялічкай такой сценкай, аркай каля ракавіны. То бок, атрымліваецца, мы міма сцяны, проста ўздоўж сцяны працягнулі трошкі гэту трубу, і пасудамыйка злівае проста ў ракавіну. Вось, так што я вельмі шчаслівы, я ўпершыню карыстаюся пасудамыйкай. І я вельмі задаволены. Для мяне гэта вельмі моцнае развіццё, скажем так. Вельмі комфортная штука. Пакуль яшчэ не ацаніў поўнасцю, то бок пакуль гэта ўсё новае. Я там пабачыў, што можна сабраць прадмет, таму мы зараз прыбяжымся назад. Вось. Яно ўсё для мяне новае, таму я яшчэ пакуль прызвычайваюся і... Ну, пакуль прыкалдэсна, скажем так. Так, я чаму па тыпу пра французаў згадаў, таму што гэта французская пасудамыйка, так. Вось. І, у прынцыпе, ну, пакуль добра. Я не ведаю. Мне, у першую чаргу, яна візуальна падабаецца. Яна такая даволі... Прыкладна з таго ж сегмента ўсе пасудамыйкі, яны нагадваюць альбо тостер, альбо гэты, як ён, мікрахвалёўку звычайную. То бок, нічога такога, як бы, і няма. Ось, гэта выглядае яна лепей неяк. Прыемна на іх глядзець.
Мне падаецца гэта абсалютна тупы плюс, я такі думаю, вам у прынцыпе гэта а што такога, ну потому навошта галоўнай каб праца працавала. Згодна, праца працавала таксама добра, але гэта першая пасудамыйка, я не ведаў нават, я пытаў у сяброў, што ў выніку як бы чтоб такога абраць, я спытаў у сяброў і вось мне парэкамендавалі вось гэтую. Ось задаволены результатам пакуль. Ой, зноў жа, гэта другі дзень, я атрымаць у панедзелак выбіраў камод, а ў ўторак прыехала пасудамыйка, і толькі ўвечары, як бы ў другой палове дня плюс-мінус скарыстаўся, і пакуль яшчэ так не ўпэўнена. Так, я зараз пабачыў піктас новы, але я не быў вельмі уважлівы. Так, лячэнне таксама дае гэтыя шкляначкі для лячэння таксама даюць пункты дзеяння. І, ну, в прынцыпе, ўсё, нічога цікавага. У цябе навучылася новым, замяняем ёй на іншыя. Не забыць зараз Луне даць новую магчымасць яе. Больш пашкоджанняў. На смерці пашкоджанню ўсім ворагам. Пахадзіць першым. Давайте гэта на шкляночки якраз такі. О, мы пражылі 2 месяцы без яе, бо паламалася. Так, пачакайце-ка. Нешта яшчэ было. Бачу. Мы пражылі 2 месяцы без яе, бо паламалася. Я ў срацы бачыў такое жыццё, на добрага хутка прызвычайваюся. Магчыма, так, я яшчэ пакуль не вельмі ўпэўнены. Яна не гіганская, яна даволі маленькая, то бок гэта на 2 чалавек максімум, можа максімум на 3. На 2 чалавек нармальна, калі вы яшчэ па тыпу працуеце ў офісе. Вось, мы з жонкай працуем з дому, таму, у прынцыпе, у нас і сняданак, і абед, і вячэра, яны ўсе ідуць як бы ў пасудамыйку. Вось. У чым праблема, чаму ўвогуле было жаданне пасудамыйкі? Нават не гледзячы на тое, што як бы... тут яшчэ можна залезці? Вось. Чаму жаданне пасудамыйкі? Таму што каты бясконца лезуць у ракавіну. Гэта насамрэч адна з самых галоўных штук. Новая зброя, 7 ўзровень, Луна. Блін, вось я сказаў, не забыць Луне змяніць здольнасці. Забыў Луне змяніць здольнасці. Электрычнасць, ледяная дзіда. Блін. Вось гэтае полымя накладваць на ўсіх вельмі важна. Давайте ледяную дзіду я ўсё ж такі прыбяру і паспрабую замест яе агонь. Паспрабуем. Новая яе штука. Ледяныя здольнасці каштуюць менш і, ну, карцей, не наш варыянт. Вось. Што мяне здзіўляе, тое, што яна, я думаў, яна здымае яшчэ на хаўрусніках. Яна будзе здымаць яшчэ і парыраванне. Так, а дзе? Не, гэта па тыпу зель лячэння здымае статус. Гэта не яе лячэнне здымаюць. Тады патрэбна замяняць. Гэта фігня ў яе ўзята. Трэба на нешта іншае. Можна нават нешта новае. Парыраванне не. Накладванне статуса. О, павелічанае пашкоджанне ад контратакі. Давайте ось. Шмат посуду застаецца пасля сняданняў? Не, ну, як бы адна талерка ад мяне, адна ад жонкі. Можа быць нават адна талерка адна з 2. Ну, там, у залежнасці ад таго, што як бы елі, можа быць, сняданак быў без талерак. Яно як бы не шмат. Просто глядзіце, якая справа. Каты лезуць у ракавіну, ім нельга лезть у ракавіну. Фрэя дакладна не, Люцік асноўны любіцель палазіць туды. Ён лазіць туды бясконца, і мы нават спрабавалі па-рознаму абмежаваць іх. Адзіная альтэрнатыва гэта, як толькі паеў, адразу ўсё памыў. Адразу проста. І пакуль гатуеш, ты ўсё памыў таксама. Пакуль вы гатуеце, вы таксама павінны ўсё мыць вось адразу. Гэта адзіны выхад. І ведаеце, колькі вады і часу гэта з'ядае? Гэта ў выніку з'ядае, будзе у вас, ну, калі вы жывеце, ну, па тыпу, і працуеце з дому, і вы гатуеце дома,
то у вас будзе ўходзіць прыкладна, і вы вось так вось мелкімі порцыямі будете мыць посуд, у выніку у вас расцягнецца гэтае мыццё, калі вы адразу ўсё памылі, у вас у прынцыпе не так шмат часу сыходзіць, так? А такім чынам, ну вось калі у вас порцыённа па тыпу 3-4 разы ў дзень вы мыеце пост, альбо яшчэ часцей, то у вас будзе ўходзіць гадзіны на гэта. Гадзіна, 1,5-2 будзе гадзіны ўходзіць на гэта. Это ў выніку вось гэтая мелкая штука, яна з'ядае вельмі шмат часу вольнага. Вось. І гэта вельмі напружвае. Такая вы штука. Французская пасудніца працуе на каве і круасанах. Ну, дарэчы, я зараз каву папіваю. Круасанаў у мяне няма. Ось. Пасудмойка зноў жа невялікая, то бок вы як бы вельмі калі вельмі аптымізаваць, у ёй можна расставіць, ну, по тыпу талерак 5-6, стаканаў яшчэ 4-5 і відэльцы ўсе вашыя лыжкі і іншыя. Вось, але гэта калі аптымізаваць, то бок калі вы вельмі рыхтуецесь. Калі вы просто часцей будете запускаць, то вы, у прынцыпе, там не патрэбна вельмі напружвацца, ўсё спакойна стане і можна запускаць. Вось. Плюс яшчэ ў тым, што яе можна заліваць просто рукамі. То бок яна не падключана, яе можна падключыць да крана і да гэтай самай, да ўсяго. Ну, по типу, каб ўсё аўтаматычна рабілася. Але ў нашым выпадку гэта не варыянт, і якраз таки мы заліваем просто заліваем просто ў яе ваду, і яна апрацоўвае, просто злівае рэшту. Ось. Просто ў ракавіну. Даволі зручненька атрымліваецца. Так, я для яе адну замяніў, а на контратаках скокавых яна крокі яшчэ дадатковы дзеянне атрымлівае, і у яе ёсць нейкая, ёсць магчымасць яшчэ што-небудзь. Один пункт дзеяння на пачатку бойкі? Не. Камандная праца. А камандная праца мне падавалася... я не ўзяў камандную працу? Ці я памыляюся? Но гэта больш пашкоджанняў. Я бы ждаў, каб яе лячэнне было. На контратаках давайте, вось гэта можа быць. Ну, і пункты дзеяння дадаткова яна атрымлівае. І ёй добра, калі яе шмат пунктаў дзеяння. Нянацку зразумеў, што Клэр Абскур мне нагадвае па баёўцы. Эзерлордс 2 з лепшай графікай. Эзерлордс гэта Деміургі? Я не вельмі упэўнена. Забойстве ворага не тое. Я просто жадаю ёй зараз замяніць вось гэтую ухіленне. Просто дзеля таго, каб даць ёй больш нейкіх параметраў лепей. Ну, больш высокага ўзроўня. Яшчэ больш хуткасці. Давайте вось так будзе. Вось так. Просто больш піктусы больш высокага ўзроўня, каб атрымаць... Піктусы даюць даволі шмат стат. І я так разумею, гэта, дарэчы, можа варта паназіраць і даць больш высокі ўзроўні ўсім. Так, 5-й ўзровень. Ну, я не ведаю. Блин, трэба... яны дорога каштуюць вось гэтыя самыя эфекты. Ладно. Так, ёй ёсць гэтая штука, разабраліся. Скіл мы ёй узялі. Трэба яго паспрабаваць. І, ў прынцыпе... У яе новая? Пачакайце-ка. У яе новая гэтая штука, яна больш пашкоджана наносіць. Давайте возьмем. Чакайце-ка. Я не заўважыў нават, калі я атрымаў. Калісьці. Так, деміургі. З деміургамі я прапусціў деміургаў. Пры гэтым у мяне быў дыск деміургаў. А прапусціў я з-за таго, што яны ў мяне не запускаліся. Усё. Канец. У той момант, калі я мог пагуляць у деміургаў, я не мог іх запусціць, яны проста не запускаліся на маім камп'ютары. Вось такая справа. Вельмі хутка і коротка ў мяне гісторыя з імі скончылася. Так, я забыл-то ўсё. Я выходжу сюды. Тут у нас уніз яшчэ нейкі шлях. Тут можна падцягнуцца. Тут можна нічога не зрабіць. Цудоўна. І зверху там таксама нічога такога. Правильно? Это вось тое, што я правяраў ужо.
А, вось сюды забрацца. І гэта я забіраўся ўжо, правяраў. Так, я забіраўся і правяраў. Усё падаецца, можна бегчы адсюда. І гэта мне павінна вяртаць назад. Працягваць наше падарожжа. Ага, так, гэта я поўнасцю абышоў тую тэрыторыю. Ні халеры я не вярнуўся назад у выніку, ну, у пачатак лаканцыі. На жаль, ну ладно. Цікава, як дранікі завуцца па-французскі? Ля бульба де бліно? Не думаю так. Запытаць сваю пасудніцу, як будзе дранік па-французскі. У яе ёсць, карацей, рынгтон, калі яна скончвае працу, яна пішчыць просто. Літаральны рынгтон, ну, просто такая мелкая фігня. Ось, і там ёсць, забыўся, як тэма гэта называецца та-да-да-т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 а. Вось гэтая вось французская, вы ведаеце яе хутчэй за ўсё. Вось, карацей, яна можа яе праігрываць, калі скончвае. Але революцыон, так. Я нават жадаю паставіць яе, жонка не згодная. Ну ладно, яна не настолькі супер незгодная была, але ўсё ж такі. Галец де помес де тере. Окей. Галеты, карацей. Дранікі гэта галеты. Так, за яе. Давайте удачу ёй. Я там на крыты, по-моему, есть додатковые эффекты, там и нехай крыты збираем. Здольности. Луна. Табе яшчэ далёка, табе таксама далёка, усім далёка. Адпачынак адпачуў? Не, адпачынак не адпачуў. Вы увесь час думали, что вы дранікі ядзіце? Насамрэч галеты ядзіце. О. Добра. Нас СК папярэдзіў, што наперадзе нешта жудаснае. Я там бачу нават... А, не, падалося. Вулканікат нейкі ёсць. Крышталік наперадзе. Мне падаецца, гэты крышталік рухаецца, не? Мне падаецца, не вісіць на месцы. Что ты? Ты не урон? Че это не урон, так? All right, let's get rid of him. The rock should be nearby. Ша, трактуйтеся, зараз буде Лео. Ready to evade. Окей. I'm ready. Цемра яму заходзіць. Цудоўна. Так, давайте, вогненная гэта ярасць паспрабуем. Поўная лухта будзе хутчэй за ўсё, таму што я буду паміраць. Концентраванае прадказанне. А я ж літаркі не магу паўбіваць, правильно? Раз, два. А гэтыя ліхтарыкі мы ўбіваюцца? Не. Толькі лётаючыя. Давайте просто звычайно так правядзем. Attention. Ау. Стан атрымала яна. Добра, лямпачкі з'явіліся. Давайте фантомное лязо. Оп. Нормально.
Пофіг на тое, што ён рыхтуе сваю атаку гэтую моцную. Я пайду у агрэсію. Careful, my own. I'll do it. Look out. I'm waiting. Да, ё-моё. Let's push forward. Подымай. Давай предметом. Merci. Так, ты. На жаль, на ворогу няма нічога. Давайте спектральны свіп гэты. It's locked on you. І парировали. Careful now. Take cover. Careful, my own. No margin for error. Я ще живая, добре. Усіх порішити не тримається. Давай хоча б одного. Давай Камаэль. Я думаю, я зараз дам ради навіть з першого разу. Не буде без конца Галео. Чым бы я таким яго Харвест не вельмі ўдала. Давайте хуткасць можа падвышу насамрэч. Let's speed things up. Я думаю, Маэль можа зараз яго просто забіць этой атакай. Finesse and precision. Ёсць. І стан яшчэ накладе. Першага разу. Easier than expected. Hey, don't jinx us. No need to invite misfortune. I don't see any stones. What's happening? Misfortune. Новая фаза у яго. Так. Добра. I'm ready. Дзіўны рытуал пачынае з сваімі лямпамі. Let's push forward. Добра. У яго правых рук больш, чым левых. А які глыбокі сэнс гэта можа мець? Навошта ты гэта робіш? Яно табе не патрэбна. Навошта ты лечыш гэтыя рукі? Так, лячэнне. Так, пытанне, што я магу за яе зрабіць. Ён дзіўную штуку робіць за сваімі лямпамі. А я магу выбіць гэты лямпы? Я сумняваюся. Не, нічога не адбываецца. Можа проста звычайна так праводзіць. Мезофорта. I'm ready. Контратака. Яшчэ лячэнне. Пацягваем. Ты можаш накласці... Картак на ім і так шмат. Я жадаю набіць пунктаў дзеяння. Давайте паскорым. Let's speed things up. On guard. Маэль можа перайсці ў сваю самую моцную атаку прайсціся, і калі мне пашчасціць, гэта ўвогуле яго можа... Не, не пашчасціла. Ready to parry. Ready to go. Блін. Пропусціў. Новы рытуал дзіўны робіць з сваімі лямпамі. Chroma. Запаліў іх.
На перакладзе прапаную нарекчы гэтага ворага рукаблуд. Дык не, ён жа майстар лямпачак. Так. Так. Лечыцца. Пунктаў дзеяння няма ні халеры. А дзе яны ўсе? Я ж за яе толькі і раблю, што проста атакую, звычайныя атакі раблю. Ён по типу забірае пункты дзеяння, а не заўважыў проста. Ёсць. Пашчасціла нарэшце. Рабілі. Ён устане. Мы можам накласці зараз масавае лячэнне на ўсіх, альбо пашкоджанне. Ярасць полымя. Няхай, паехалі. А, вось яна працягвае як. Прыгожа. У Луны падтрымліваецца дадатковая атака. Я, можа быць, не магу хадзіць усё ж такі кожны ход, але там неблага так атрымалася. Трэба трымаць такую здольнасць яе. Яшчэ прызвычаецца дае, потом паглядзім. Як так? Дыгуня з глыбокім сэнсам, дзе не ўсё так лёгка, а калі б рукі ворагу падлічыў, дык не, гэта надта. Не, ты шукаеш, не ведаю. Ты ў вельмі дзіўных месцах шукаеш нешта. Наносіць на 50% больш пашкоджання, калі здароўя менш за 10%. Нахрен мне гэта. Не будзем браць такого. Is it really dead? Looks like it. Is this it? Oh, Florrie. All right. Ready to sail like a snail. Just jump, mes amis. It's not that high. We can finally cross the sea. You don't happen to have some wine stashed away, do you? Wine? Hey, you can do this. I hate water. She doesn't seem that far now. Does she? Добре. Yeah. Wanna throw one more rock? The others are waiting, but You might reach her. okay. Ён, это уже не сон. Это сівы. What about that one? Оу. Усё вельмі дрэнна. Does it really matter? Well, you know, like I always say, it's not about the rock. It's more about the... Gustav. Run.
Это мы адзінку з Юставом будем за ім змагацца? У нас Юстав на гэта не падрыхтаваны, ні халеры. Добра, гэта той самы чалавек, які вынес усю экспедыцыю. Цудоўна, так? Лячэнне, в першую чаргу. We've done nothing to you. We should be on the same side. Я раблю... нічога не раблю. Let her go. У яго дакладна касцюм экспедыцыі. Something's going on up there. Esquier, get us up there! I can't. А ё-моё! І гэтая херня яшчэ не мёртвая. Яны клічуць яго сівым, таму што ў яго у прынцыпе ёсць сівыя валасы. Справа не ў тым, што яны ўсе сівыя, просто сам факт сівых волос у людзей, у якіх узрост максімум там колькі у нас 32-33 гады, ну по тыпу хоць колькі, это ўжо да халеры. Это ж яму ні халеры не наносіць пашкоджанняў. Там смешна, вы бачыце зверху? Гэта па тыпу я пашкоджанне наношу. Вы бачыце яго здароўе? Вы паглядзіце, рука спрацавала на яго. Але з рукой нешта не тое. Мінус рука. For those who come after. Right? No. You promised! No. You won't yet understand. But this is a kindness, not a cruelty. You let her come. You know she's too weak for this. How could you let her take such a risk? You only care when things are right in front of you. My sweet child, you were supposed to stay home. I told you not to worry. But since you're here now, just stay put. What are you saying?
You must go home, now. This does not involve you. When this is over, we'll go home together. No! This won't make sense to you now. But we both want what's best for our families. I'm sorry you're caught in the middle, but I did try to warn you. It's been a while. Stay out of this. You chose to walk away. You don't get to come back now and interfere. You've lived more than a lifetime. It's time to let her go. A lifetime. A lifetime with my family torn apart. No. I want my family back. It's not your family. But she is. You would use her. She chose to come. I didn't make the rules between you two. Hey. You all right? It's okay. I'll handle things here. Get back to your friends. Go. So that's it. You've set us down this path. But are you ready for the consequences? She'll never paint again. Жесть.
last time we sat together like this? In Lumiere, mourning our parents. Seems like every time we're together, it's to grieve. I wish we could have spent more time in less hopeless contexts. The plan doesn't change. We aim for the monolith. We keep heading north. With SKA's help, we can make it. But we lost the Lumina converter, so... It's okay, we can think about that later. All the backups were destroyed by that man, but Expedition 32 will bring more. Their chances will be better. We need to prepare them. I should update our journals. Hey. It's okay. Tomorrow will still come. Ciel, This seemed important. If you want to reach the monolith, the best path is through the quarry up north. who are you? And where did you get that expedition uniform? Strange way to say thank you. I'm sorry I couldn't save your friend. I'm wearing an expedition uniform because I, too, am an expeditioner. What? What do you mean you're an... I've never seen you before. First expedition. Expedition Zero. Expedition Zero. But how are you alive and not... Old? I don't know exactly, but some of us stopped aging and were not affected by the Gamage. Some of you? Like the man on the cliff. Anwar, our commander. Why? Why did he massacre our team? How could he turn on his own people? He believes his immortality is a gift from the Paintress. Killing her would kill him too, and he enjoys living forever. And you don't. Burying everyone you know while you live on can weigh you down a bit. I couldn't help your friend, but perhaps I can help you. You want to join us? If you don't mind the company. Yes. So, if I want to kill Renoir, I have to kill the Paintress first. What's your name? Versa. Окей. Шмат падзей, даволі доўгая катсцэна, і я нават не ведаю, трэба неяк укласці ўсё, так? У нас памёр Гюстаў, які быў як бы неафіцыйным цэнтрам гісторыі, і зараз гісторыя такая, не, ён не цэнтр, ні халеры гісторыі, ён помер. Вось, у яго была унікальная зброя, зараз, ну, рука яго, канвертер хромы альбо матэрыі, нешта такое. Вось, і, на жаль, ён уже не можа ўдзельнічаць у экспедыцыі, ён помер, так? Яшчэ, да халеры ўсяго, з'явіўся вось гэты чалавек, які Верса, за якога мы зараз гуляем. З'явіўся чалавек, ён чалавек з самай першай экспедыцыі 0. І ён
яго камандзір, вось гэты сівы чэл, які забіў усю нашу экспедыцыю, большую частку нашай экспедыцыі, ён якраз такі яго камандзір. Вось, па версіі Верса ён кажа, што яго камандзір не жадае, каб мы забівалі мастачку, бо некаторыя з гэтай экспедыцыі 0 яны як бы перасталі проста старэць, і па тыпу яго лідар лічыць, што я забыўся, як ён Розье, по-моему, так, я не запомню імя яшчэ. Лічыць, што калі забіць мастачку, то і ён памрэ. Вось, а ён жадае па тыпу жыць бясконца. Я не ўпэўнены, што гэта праўда, таму што ён казаў не пра гэта. Гэты стары казаў пра іншыя зусім рэчы, а не пра сваю бессмяротнасць. Вось, але, ну, халера яго ведае. Ну, карацей, вось, гэты чэл новы дадаўся, які, магчыма, ну, як мінімум, ён зацікаўлены ў тым, каб мы дабраліся да мастачкі. Так што... Ці яны не ведаюць удзельнікаў папярэдніх экспедыцый. Юстаў ведаў лепш за ўсіх, але я так разумею, ну, вядома, што не ведае дзеда, які быў там 60 гадоў назад. Я зразумела, Ренуара агучваў Энді Серкіс. Окей. Ведаюць, можа, але ж не ў твар. Так, ну, ён мог не пазнаць яго проста. Што мы зразумелі? Зразумелі мы тое, што у нас ёсць пацверджанне таму, што ў нас ёсць, што гэта першая экспедыцыя 0, самая першая экспедыцыя сярод усіх. Яна жывая ў некаторым сэнсе, гэта экспедыцыя, і што ў нас можа быць. Тэарэтычна, зноў жа, тэарэтычна, не там, усё роўно таймлайн нешта не сыходзіцца. Чамусьці яны вельмі сканцэнтраваны на Маэль. Маэль вельмі важная для іх чамусьці. Не зразумела таксама чаму. Ренуар, так. Нам нічога не патлумачылі. Ну, не, у нас ёсць інфармацыя. Па-першае, размова гэтых чэлаў. Тлумачэння не было адкрытага. Але мы зараз ведаем пра тое, што гэты стары, ну, які стары, ён жадае сабраць сваю сям'ю. Пра сваю сям'ю ён, я так разумею, мае на ўвазе, я ўсё яшчэ лічу, што ён мае на ўвазе Маэль. Вось. А гэтая жанчына ў масцы, насамрэч, яму ніякая не сям'я. Вось, але яна ходзіць за ім чамусьці. Ну, вось, прыкладна такое. Мы атрымалі новы набор кавалкаў інфармацыі, скажем так. Не поўны малюнак. Эта верса можа быць чыстым дзедам. Магчыма. Пытанне, калі і пры якіх умовах яны перасталі старыць. Паляпшэнне зброі. Якой зброі ён карыстаецца? Ён, дарэчы, карыстаецца той жа самай зброі, якой карыстаўся гэты Юстаў. Каб вы разумелі. Літаральна тая ж самая зброя. Але яму надаюць іншыя эфекты. Пакуль пакінуў яго бягучую зброю. Ресурсы экспедыцыі. Добра. Гэта было бы вельмі файна. Падняццё палепшана. Нам бы больш люміны. Увогуле ўсім. Я разганю адначасова і Луну і Маэль до 40. Сіэль далей за ўсіх. Ёй таксама трошки дададзім. І Верса, каб нагнаў вось так прыкладна. На жаль, люміну, якую я выкарыстаў на Гюстава, сышла ў нікуды. Вось. Верса... Я пакуль не давяраю Верса. Шчыра, мне падаецца, ён нейкі засланы. Ну, па тыпу, я не ведаю, чым у яго матывацыя. Навошта ён гэта робіць. Ну, як бы ён сказаў, але мне падаецца, у гэтым ёсць нешта яшчэ. Мне не зразумела да канца канфлікт паміж ім і Ренуа. Тое, што ў Верса белы валасы, мы апусцім, так? Не апусцім, ён сівы таксама.
Магчыма, імя Рэнуа мае схаваны сэнс? Магчыма. Зараз трэба зразумець, як гуляць з Рэнуа, каб яму ўвогуле мацаваць тое, што патрэбна. Вось гэта самае складанае будзе. Так, давайте ёй крыты ўсё яшчэ разганяем. Я ждаю, там, может, до 30 разогнаць іх. У яго... Зброй яго прапануе яму здароўе мацаваць, насамрэч. Я, мне падаецца, так і зраблю. Я укіну даволі шмат у здароўя. Напрыклад, 20-ку. Гэта дакладна я зраблю. Так. Я не ўпэўнены, што яму патрэбна хоць штосьці з гэтага, але можна базава яму пакуль разагнаць моц на 10. Усё па 10 пакуль раскідаем, неяк так. Просто базу для ўсяго створым. Вось. Ну і давайте апошнія 6 у моц пакуль. Вось так. Вось так размяркуем. Будем яшчэ разбірацца, што ён за персонаж і як ён гуляецца ўвогуле. Яны ўсе лево, так? Яны ўсе лево. Вы думалі, што ўсе Гюстаў? Не, яны ўсе не Гюстаў, яны ўсе лево. Трэба разбірацца ў лоры проста гульні. Каб разумець, хто такі Лео, наколькі ён важны для сюжэта. Так, мне патрэбна яшчэ 2 ўзроўня для Маэль, каб узяць гэтую здольнасць. Адплата. А навошта я... Я забыўся ўжо, навошта я цэлюся ў гэтую адплату. Вельмі высокае пашкоджанне ў адну цэль, адзін удар. Зніжаная колькасць пунктаў за кожную парыраванне ў папярэднім ходзе. І можна разбіваць. Так, гэта танны варыянт для яе моцна прабіць ворага і просто прабіць яго, карацей. Давайте паспрабуем паразмаўляць. О, SK яго ведае? Зноў згубіў свае камяні, ачмураны дыалог. Верса сказаў, што яму не надакучыла развітвацца з усімі, каго ён ведаў, кшталту стаміўся быць бессмяротным. Так, ён сказаў сваю версію. Верса сказаў сваю версію. Вось. Але гэта не значыць, што, ну, і матывацыя яго не зусім зразумела. Ну, да канца. То бок, у яго ёсць канфлікт з Рэнуа, так? Мы не ведаем, у чым сапраўдная матывацыя Рэнуа, таму што нам сказаў аб гэтым Версо, а не Рэнуа сам. Рэнуа лічыць, што забіццё людзей, гэта... Ён літаральна сказаў, калі ён забіў Гюстава, ён спрабуе пераканаць Маэль, што раней ці пазней ты зразумееш, што гэта, ну, па тыпу, я ад дабрыні гэта раблю, а не за... Ну, па тыпу, гэта... Я не прыдурак, карацей, я з дабрыні сваёй гэта раблю. Так лепей, ну, па тыпу, забіваць людзей. Экспедыцыі гэта. Чаму, не зразумела. Вось. Так што... Не, можа ён развітаўся з экспедыцыяй сваёй. Ну, потым паміралі людзі з экспедыцыі, пакуль яны трымаліся. Так, не ўсе сталі бессмяротнымі на любой экспедыцыі. Yeah, buddy. We'll find them. Tell me, did you tell them about... You know what? Пра што гаворка? Ён кажа, ну мы іх знойдзем. Скажы мне, ты распавёў мы ўжо, ну сам ведаеш пра што. Ён абяцаў не расказваць. Што паміж імі, што такое? Даш паводзіць час з SK, так? Verso, mon ami. Esquier, mon ami. I feel like I haven't seen you in years. 3 years, 67 days. 3 гады яны не бачыліся. And roughly 10 hours. 10 hours into 7 minutes. Oh, you've been counting too. Roughly. Чым ты займаўся? What have you been up to? I have been perfecting the art of
Napping. Ён павялічваў свае здольнасці ў мастацтве сна. Ну, Impressive. цудоўна. You must teach me his secrets. Mon ami, I wish I could. But napping cannot be taught. It can only be experienced. We must nap together. Sure, that sounds nice. Yes, yes, yes. So how did these expeditioners convince you to leave your cave? Як гэтая экспедыцыя ўпэўніла цябе пакінуць сваю пячору? So nice. Well, the super nice one died, but the others are cruel too. Што цікава, у Эскіе, каб вы разумелі, у яго таксама касцюм, у трохі ў патэрнах экспедыцыі. Вось гэтымі... А, не, пачакайце-ка, яго патэрны якраз такі нагадваюць патэрны ў маёнтку. You can make some friends too. It's been a long time since you made new human friends. You know what I think about friendships with expeditioners. Losing a rock is better than never having a rock. Ask me how I know. Debatable. I hope we won't lose them like the others. So, you lost your stones again. How did you lose them this time? Yeah, I lost them on our trip back from the Chestrel River. Right after Ён гэтыя камяні згубіў увогуле 3 гады таму назад. Я прынёс твои камяні назад уже 10 разоў. Ты спецыяльна іх губляеш? Stones back 10 times now. Are you losing them on purpose? I lose them so we can go on more adventures. That's a good reason. To adventure then. Адносіны з Эскіе падняліся. Цудоўна. Тут ёсць, карацей, рамансіць з кем можна. Adventure. У версіі Ренуара шнары праз вока, але ў розных месцах. Адлюстраваная. Пра розныя вочы. Што калі, ну, Верса... Не, ну, блин, вельмі... Незразумела. Я магу паверыць у тое, што Верса і Ренуар яны па тыпу адзін чалавек і Юстав адзін чалавек. Я шчыра магу паверыць у гэта, але, думаю, не. Я ўжо да яго падыходзіў і... Давайте... Можа... Блин, каб я ведаў, як ён працуе. А што ў яго за здольнасці? Давайте пачытаем яго здольнасці. Версо. Assault Zero. А можна, калі ласка, апісанне тваіх здольнасцяў? Наносіць нізкае пашкоджанне ворагу 5 удараў. Выкарыстоўвае элемент зброі. Крытычныя удары генеруюць адну... яшчэ адзінае perfection па тыпу ідэальнасць. Б. Павялічанае пашкоджанне. Па тыпу ён атрымлівае... Я так разумею, што чым лепей ён па тыпу змагаецца, тым больш ён робіць рознага. Так, наносіць сярэдняе пашкоджанне адной цэлі, 3 удары, выкарыстоўвае элемент зброі, лечыць сябе на 20% здароўя, калі цэль палае. Ну, пакуль павялічанае пашкоджанне, зноў жа, калі ён па тыпу сярэдненькі. Мадэлі ў іх падобныя. Гэта згодны 100%, яны трохі падобны адзін на аднаго. Гэта проста, мне падаецца, нам патрэбна гэтым змірыцца і ўсё. Яшчэ адзін. Сакапататны чуб гэты на галаве. Пензлік. Будзе добра нават, калі гэта не апынецца сном сабакі. Ды не, нармальна. А гэтым пакуль не пахне. Добра, не будзем перашкаджаць. Так, і я апошняе, што магу зрабіць, гэта здольнасці навучыцца, так? У яго ж павінна быць да халеры пунктаў гэтых. 21 пункт. Адзначэнне, вось гэтае. Наносіць ніжняе пашкоджанне цэлі, 1 удар, выкарыстоўвае элемент, адзначае, накладвае метку. Накладвае фізічнае пашкоджанне, 1 удар.
Д атрымліваем больш perfection, чтобы гэта не было. Накладваем моцныя да 1 до 3 хаўруснікаў, павялічвае пашкоджанні, якія наносяць 3 хады. Атрымлівае ад 0 до 2 перфекшена. Працягласць павялічана до 5 хадоў. Робіць нізкія пашкоджанні цэлі і дае ад 1 до 3 пунктаў дзеяння назад. 3 удары. В прынцыпе, няблага. І вось гэта. Ідэальная не ведаю. Давайте вось так пойдзем. Вось гэта. Ачышчэнне. Здымаю статусы з сябе, добра. І вось гэта. Я просто раскідаю пакуль самае базавае, вось гэтае. І разбяромся далей. Я нешта панабіраў яму. В прынцыпе, у яго ўсё ёсць, я толькі, можа, хуткі удар возьму замест таго, што ён там узяў сабе. Вось. Бо з меткамі я неяк не ведаю. Меткі вельмі спецыфічная штука. Звычайна, меткі накладваюцца звычайна слабымі атакамі. А гэта падрыхтоўка на наступную атаку, якая можа прыйсціся ў шчыт ворага. Са слоў Верса вынікае, што крыніца несмяротнасці Рэнуа, мастачка, так гэта ён не сказаў. Так. Ну добра, давайте тады пакуль не буду выкарыстоўваць усе пункты здольнасцяў яго. Бягучая мэта. Прайсці праз забытае поле бойкі, каб дабрацца да маналіта. Ну добра. Маналіт гэта якраз такі там, дзе каля якога сядзіць мастачка. Тут усё пакуль на словах фактаў няма, гэта праўда. Я бы не давяраў словам Верса пакуль. Але пакуль гэта хоць якая інфармацыя. I'm really sorry it didn't arrive sooner. He was your brother? Something like that. Losing family is difficult. I know. I know what you're going to say. You want to offer your condolences. You want to say something comforting. But I don't need it. I've had enough condolences. I've lost so many families now. I just need... Can you please go? Dziennik Gustawa. Магчымасць вяскі адчынена, можна плаваць. Окей. І вось мы, атрымліваецца, пераплылі. Так. Head for the monolith. Through the quarry to the north. Зараз можем плаваць.
Я ждаю гэта і паглядзець, як гэта выглядае. Але версія не старыя, то бок мастачка яму не дае, яму дае несмяротнасць, але супраць яе. Але ён супраць яе, выбачаюся. І мастачка не хоча ці не можа забраць за гэта ў версіі несмяротнасць. Увогуле пытанне, я думаю, што гэта не мастачка дае бессмяротнасць, але нават тое, што мы там бачым, жанчына па тыпу, якая сядзіць каля маналіта, яна ж не факт, што яна мастачка. Там же прагаворвалася гэта, што... О, не халера сабе так хутка плаваеш? Вось. Яна, магчыма, і не мастачка ніякая, таму што адзін з невронаў казаў пра тое, што гэта рэгент. Новае месца яшчэ можна. Блін, тут шмат чаго тады адчыняецца. Ну і па вадзе падарожнічаць прыемней, мы вельмі хутенька рухаемся. Вось мелкія ніштякі можам сабраць. Няма фактаў, што гэта мастачка. Так. Людзі клічуць яе мастачкай, але ў той жа момант ляжкі стралаў. Так, на гэтым насамрэч я буду скончваць, таму што час ужо даўно насамрэч. Ну як даўно, ўжо 12 хвілін я затрымліваюся. Трэба бегчы працаваць, працы яшчэ шмат. Шмат патрэбна чаго зрабіць. Працягнем гуляць далей заўтра у экспедыцыю. Заўтра у нас канец галасавання на пятніцу. Паглядзім, хто у нас пераможа. Дарэчы, давайте хутенька я агучу, хто у нас у спісе лідараў. А то сёння увесь стрым, усё на стрыме сканцэнтраваны на гульні і не пабачыў. На Unreal Tournament Cup у нас ён на самой першай пазіцыі 61 000. На другім месцы Devil May Cry 5. На третьем месцы Nier Automata. На четвертом The Procession to Calvary. І на пятым Warcraft Adventures. Калі пераможа Unreal Tournament Cup, я не змагу яго зладзіць у пятніцу, тую ж пятніцу, калі на наступны же дзень. Мне патрэбна будзе пашукаць яшчэ паспытаць людзей. Таму нават калі пераможа Unreal Tournament Cup, то гэта значыць, што перамагае і яна, і наступная гульня за ёю. Вось, так што у нас ўсё роўна нават месца на другую пазіцыю можа быць лютая бойка, бо там вельмі блізка ўсё. Вось, паглядзім, як яно разгарнецца. Вось, буду перадаваць вас далей. Што такое мастачка, мы не ведаем. Эске выглядае як думка. Дубка? Што? Выглядае як хамон. Окей. І нам невядома пра іншых несмяротных, апроч гэтых двух. Мо яны раней нешта разам зрабілі, пасля чаго атрымалі несмяротнасць, а цяпер пасварыліся. Такое магчыма. Я кажу, у нас ёсць кавалкі інфармацыі, у нас усё яшчэ не хапае кавалка пазла. Каб нам патрэбна зразумець канфлікт, сутнасць канфлікта паміж імі, каб зразумець, хто што робіць. Але экспедыцыя як бы мае, у нас неважна, які ў іх канфлікт быў, мэта экспедыцыі дабрацца да мастачкі і перамагчы мастачку. Так што у любым выніку мы як бы гэтым будзем займацца. Вось. Трохі мутны. Так. Там пытанне, калі б ён даваў адказы нам, то было бы добра. Але ён не дае. Цікава, якая гульня першая набярэ 100 000 дайсаў. Ну, пакуль у нас, па-моему, самая рэкордная, гэта было 67 000, наколькі памятаю. Вось, гэта пакуль абсалютны рэкорд па колькасці дайсаў. Добранька. Гляджу, хто ў нас чым займаецца. Перадаю да вас далей. А у нас, бачу, Дед Максим у The Long Dark і The Lady's Cake толькі пачаў кіно, глядзіце, так разумею. Давайте зазірну, што ён там глядзіць. Там перапынак у яго. Добра, давайте тады я вас да Деда Максима. За Lady's Cake я дам просто шатаут. Зараз. Ось яго. Тик. Перапынак. Так, ужо бачу. Ой, шатаут яму. Калі жадаеце ў яго перапынак, калі скончыцца, ён працягне, а вас я перадам далей да Деда Максима. Я у мяне там Twitch. Twitch, ты куды падзеўся? Чаму я згубіў яго? Вось он. Вось он мой Twitch. Добра. Добрага вам дня. Добра вам папрацаваць, хто працуе, а хто адпачывае. Адпачывайце далей. Адпачываць так сам патрэбна. А я пабег працаваць. Добрага дня.